Так, усім дарукі, спанчбоб, вітанечкі. Так, ну сьогодні у нас планується спіш сигнал, я так розумію. Ну, давайте вугером погадались. Тягнемо вчорашні сценарії, які розпочали. Так. Ой. Де там Яно? Яна, дороги. Рада бачить. Що, відчимаєш? Третій багато задумів. Льоха, дороги. Та у третій ще не знаєш. Третій, думаєш. А ось четвертий мало хто. Так. Що ми маємо? Тімоджо, дороги, дякую за 35-й стрик. Вітанки, як справи. Так, учора я гэту халеру пераклаў. Так, спачатку трэба перамагчы гэтых мінотавраў. Але я обновленный файл не закидывал. Гуляем с тем, что я. Что учора знайшоў не перакладзеныя радкі. Якія схавалі пасля перамогі над пэўным атрадам пачваршаў. Я маю усіх пачвартаў ўсё ж таки не пераглядзеш. Так, ну яны адрозніваюцца моцна. Чацвёртыя героя. Цераз гэта іх не прынялі, на жаль. А дарэмна. Нось. Вельмі дарэмна. Так, там прыйшла на фоне рэдактара чыняў. Пагатове быць штосьці выпраўляць, бо можа быць штось такое. Вы робіце некалькі спроб падысці да вежы, але кожны раз вас адштурхоўваюць медузы вартавыя, якія кідаюць з парапета вялікія камяні. У спяне праходзяць дрыжыкі, калі вы разумееце, што камяні гэта насамрэч скамянелыя целы тых, хто спрабаваў узяць гэтую вежу ў аблогу раней. Трэба нешта рабіць. Тады вам прыходзіць у галаву ідэя. Ці нападуць гэтыя медузы на сабе падобных? Магчыма, калі б вы змаглі прывесці медуз да брамы, магчыма. Так. Магчыма, тады вас атрымалася захапіць вежа. Так, нам можа трэба замяніць. Зараз. Так. Так, магчыма, калі б вы змаглі прывесці медуз да брамы, можа, тады б у вас атрымалася захапіць вежу. Песенька, чакаем. Вось дзякую вялікі, якраз таки хоць могу трошки грашэй вывесці. Бо там не хапала за падаткаў. Гэта тое, што трэба. Дзякую вялікі, спанчбоб. Дзякую за падтрымку. Прыемна. Так, чакаем. Там пакуль згенеруюць песенька. Паслухаем. Дзякую вялікі. І дзякую за падтрымку. Ой, хоць ежу якую нам буде. На тых макаронах уже проста замахаўся. Ды і скончыліся яны сёння. Можа, аладак нараблю. Можа, яшчэ чаго. Канешне, каўбаскі хочацца, але дорага. Так. Што мы там маем? Магістрат давайте збудуем. Не, ну так, магістрат будуем. Аладкі набываў. І як смачныя. Ці чакаю. Алеткі. Може, то штось іншае? З яблуком. Смакота. Ну, павінна быць, наўрад ці ж можна. Блага неяк прыгатаваць іх. Так, толькі невялічкая група медуз можа ў адзіночку праследаваць у гэтую вежу.
Ось, так, добре. Щось він там довго генерує. Так, джинов я тут набыл. И хопить мне такать, просто я вось не ведаю, колькі можна такать. Што у гэтага катушка так і так. А калі не так? А што тады? Я невядома. Так, адкуль гэты... Да ёма, зноў так. Я як Локі з гэтым вось. Цяпер. Жах. Да рукі, Лёха. Так, так. Доўго там шишка, думаю. Думаю, размярковываю. Тузіны мага. А вось гэта непрыемна. Ну ладно. А, не. Яшчэ не так шмат, як я падумаў. Але, трэба тэрмінова выносіць, каб яны атруту не накідалі. На джинаў пажу. А, блядь, яны ўсё тут накінуць, што я заблакую? Ну ж не перакрые. 27 здоровья. Так, по гэтых бахнуць. А, ну все. На вот. А ніводны джин не памер в этом сценарии. Ага. Так, а что там такое? Что я так долго думаю? Я зараз погляжу. Что там с тем донатиком? А, о, пошло. Я только собирался на сайт заходить. Оп. Так, слухай. Ну? А где? Ну так, долго. У меня ж усі сайт не открывается зараз. Ну, докладнее не открылся, а я не могу в кабинет залезть. А, во. Пошло. А может песенка-то програется-то? Нельзя. А, о, пошло. А? Ой, что это такое?
Не, ну якраз таки поставиш. Дякую, дякую, великий Спанч Боб. Дякую за підтримку. Ну так, веселенько. Ну, конечно, не відчувається той голос шиїчний, ну, все одно. Веселенько. Дякую, дякую великий за підтримку. Так. Ну, генерувало довго, так, щось я там... Ті-то сайт донатику підтуплює, просто заходив довго. Не ведаю. Так, зараз... Тихо. Так, все, погнали. Далі. Що ми маємо? Чекайте, а у мене 15 джинов. Так, палац Титану тут отбудованы. Мне не хапае вельмі самоцветаў. Здесь их трэба наздабывать. Так, а что тут за заклён? Я поглядел, чи не поглядел? Массовое развеивание. Так, докарнаетесь до святыни обудовыми руками, энергия проходит в вашу скуру, охапляючи вас, порядок, что віриться у сярэдзіне вас, перекликает с силами святыни, и тая передае веды гэтага містычнага места, навучаючи вас заклёну массовое развеяние. Так, бог все ж таки не ведала массовое развеяние, добренько. Так, пайшлі по мядос. Я ж тільки не пам'ятаю. А, там золото потрібно на обмен. Храма Одда. Але циклопи. Я, може, джину покуль випхну. Нехай тут пасубку постоять. Бо їх заб'ють, гэты циклопи говністые.
Так, дурак можешь стрелять. У ты кого? Эмилия пострелила? Бо адказу тады не будзе. Ой, тут же ж в адрозненне ад герояў стралкі адказваюць на атакі. І страляюць адначасова звычайна. З тым стралком, які стрэліць у іх. Ё навыкі, ё артефакты, якія дазваляюць страляць першым. Ну, карацей, такія мудрагілістасці тут ё цікавыя адрозненне ад ад трэціх герояў. А перашкоды працуюць, моцна працуюць, то бок там вялікі штраф можа быць, калі страляць за перашкоды, увогуле не прастрэліш, калі там прыкрыеш атрад стралковы іншым атрадам. Тады страла проляціць у таго, хто заблакаваў. Стрэл дакладней. Так, не, чакай, золото мне зараз будзе патрэбна. Так, Джину вяртаю у атрад. Так, плюс да руху. О, амулет страху. Герой атрымлівае здольнасць без помсты, падобны заклёны страх. То бок біць без адказу. Так, а гэта у нас... Ага. Тактычны персцёнак. Вы сустракаеце сварлівую пару, і жанчына кідае персцёнак у твар свайго партнёра. Яна ідзе прэч, а мужчына ідзе за ёй. Таму вы паднімаеце скінутае ўпрыгожанне і знаходзіце персцёнак военачальніка. І ён даў ей гэта? Які дурань. Так, у Эміліі так-такі няма, а не... У генерала на хвілінашку таксама няма тактыкі. Вітанкі. Лул. За лорам ён тут генерал. А яму не далі тактыку, каб ён быў сапраўдным генералам. Найс. На дзвярыма вісіць шыльда з намаляванай бутэлькай, у якой бурліць чырвоная вадкасць і вынутым мячом. З цікаўнасцю вы уваходзіце ў цёмную затхлую краму і бачыце пажылую жанчыну, якая сядзіць у крэсла-качалцы ў кутку. Паліцы ўздоўж сцен запоўнены мноствам дзіўных рэчаў, расстаўленых у незвычайным парадку. Азірніцеся, дайце мне ведаць, калі вас што-небудзь зацікавіць, кажа жанчына. Вы разглядаеце некалькі цікавых прадметаў, але не бачыце нічога карыснага, пакуль не натыкаецеся на 10 маленькіх драўляных разьбяных медуз. Калі выбераце адно, каб палюбавацца дробнымі дэталямі фігуркі, уладальніца крамы кажа: «У вас добрае вока, гэта адзін з маіх найлепшых тавараў. Пакладзіце фігурку на зямлю, скажыце патрэбнае слова, і яна ператворыцца ў сапраўдную медузу, цалкам адданую вам, вядома». Правда, кажаце вы? Так, верну грошы, калі не атрымаецца. Моя клятва. Колькі, пытаецеся вы? 500 золота за кожнага, або 4000 золота за ўсе 10. Я падумаю пра гэта, кажаце вы жанчыне. Калі вы зноў уваходзіце ў краму, вы бачыце хударлявага мужчыну з вачыма пад церкамі, які разглядае фігуркі медуз, якія вы хацелі купіць. Ён бярэ кожную і з цікаўнасцю разглядае. Ну, цудоўна, вы спазніліся. Гэты мужчына выглядае так, быццам збіраецца іх купіць. Паглядзеўшы на старую жанчыну, ён кажа: «Вы можете прытрымаць іх для мяне?» «Прабачце, мы не захоўваем тавары», адказвае яна, ледзь адрываючы позірк ад вязання. Мужчына раздражнёна ўздыхае: «А чаму б і не? Вам сапраўды варта ўвесці такую палітыку». Так, пытальнічкі зараз. Дзе гэтае месца? Так, вось. Так, пытальнічкі прыбраў. Просто чамусь там пытальнічкі з'яўляюцца самі за сабой, калі там перакідваю з нататніка, усялякае такое. Так, на такую палітыку, калі вы хочаце, каб ваши кліенты былі задаволены, кажа ён. Вы спрабуеце выглядаць так, быццам нічога не чулі, разглядаеце дзіўную папяровую трубку, якая аказваецца пасткай для пальцаў. Старая жанчына адкладае сваё вязанне і глядзіць на мужчыну.
Сэр, калі б я пайшла на рыбалку і па прыбыцці выявіла, што забылася прынаду, рыба не чакала б майго вяртання з ёй, хіба не так? Ну і гэтыя прыгожыя статуэткі таксама не будуць чакаць вашага вяртання з золатам. Добры дзень. Вы усміхаецеся, калі хударлявы мужчына выбягае з крамы, а яго твар ажно чырвоны ад злосці. Вы адразу ж дастаеце 4000 золата. Я б хацела атрымаць фігуркі медуз, калі ласка, кажаце вы. Я ведаю, кажа старая жанчына з усмешкай. Яны ўсе вашыя. Так, 10 медуз. Яны дазволяць нам разблакаваць вежу. Так, але... Войскі пакідаем позаду. Пакуль што, бляха. Бо пажадана іх асобна давесці. Троллем. Изи бой. Яны пакуль паўзуць, ад іх ужо нічога не застанецца. Вось так. Менавіта такім чынам. У джинаў не хапіла ходу. Цікава. Назбираем тут так скарбом. Так, Эмілія оборону. Що Эмілія? Тарч нібы будзе яшчэ у адным са сцэнарыяў сустракацца. Але, ну... Ён не будзе ўсю кампанію. Жыве. У атрадах. Таму не варта яго на тое самае бягаць табой. Так, а што? Чытальнік клерыкаў не адбудаваў. Ну ладно, зараз будзе. Што я гляджу, уже назбіралася дастаткова самацветаў. Так, все, алтар жадання сюды. А ты падла, а ты курва, што ты прыйшоў? Пайшоў Педро. Блять, пачалося. Вось самы скам вось у кампаніях, да і на мапах, калі проста аднабаковы партал ставіць каля тваіх гарадоў. І хер ты што з гэтым зробіш? Чакай, ладно, я тады па-іншаму зраблю. Зараз ім будзе балючае па-іншаму. Бля, а можа не будзе. Ладно, продаю драўніну, продаю руду, серу можно продать. Ага. Самоцветиков пожадано взять. Ой, жах. Шо поробишь, жить такое. Так, яшчэ плюс 3 титаны, бля, нихера не хапіла. На сур'ёзнае войска. Но тым не больш. Усё адно яму павінна хапіць. 6-й узровень чарадзей. Медуз, шмат траглодытаў, рута оркаў. Ну, разваліцца. Галоўнае зараз героя знесці. Павінен, прынамсі. Конечно, я не расставлю войска. Ай, блядь, джином болюча. Куды? Да и хер з імі. Там 10 усяго тых паўрослікаў. Не страшно. Ладно, воды-то выносим.
дружины, шмат загубил. Ну ладно. Тут главное гунюка вынести. Как не заминал мне тут. Спанч Боб, ты зараз працуешь, ты далее зельду проходишь? Ты скончил зельду. Шить смерть. Да, Бруно. Так. От життя. Угу. Калера, смачные артефактики-то на самой-то справе. Угу. Да ты жартуешь, блядь. Что это за срань, нахабная ты паскуда. Зрозумел. Ну, разминочка, добре. Ты не прокинувся. Ну так. Да нічого. Коли вольний графік можна собі дозволити. Чому б і ні? Відок, руки. Рад бачить. Що, як справи? Дякую за пожидання. Навзаєм. Бо, колькі моточок. Lost Ark Anniversary. Новий бейдж бачу. Угу. Трохи зайняти. Добренько. Дякую, що вітав. Так, а ми тим часом... Так, ну гэта оранжевый гулец. А телепортаваўся ён з гэтых гарадоў. Чакай, я памятаю, што Солмер ён пад іншым сцягам. Ну, пад сінім. Оранжевага, то бок... Ладно, мы оранжевага выносим, а там ты побараніць. Хлопчики. Другий монітор зверху, а дуже зручно від сестрими на фоні. Ну так. Ну, два монітори, гэта зручна вельмі рэч. Цалкам падтрымліваю. Ну, у мяне не зверху, у мяне збоку. Мне як збоку зручней, канешне. Ну, зверху ты, напэўна ж, добра. Адзінае, што калі ўсё ж такі буйныя моніторы, 27, там, ці ўвогуле 34 дюймы, гэта ж цалі. Гэта ж галаву трэба закідаць. Наколькі ён высока. Ну, не павінен ж быць высока, я думаю. А ўсе 4 моніторы без рамак расцягнуць. Кино глядеть. Не, щось лухту нейку придумал. Так, вы слушаете за укрытия на ближайших дрэвах, як ваша медуза наближаецца да вежы. Яны коротко размаўляюць з ворагам, а потым дзверы адчыняюцца. Ваша медуза адразу ж атакуюць. Праз некалькі хвілін збудаванне знаходзіцца пад вашым кантролем, і вы можете прайсці калі заўгодна. 2 по 27. Угу. Дуже зручно, ще третій MacBook не збоку. О. Ну во. Плюс яшчэ і трэці зусім кайфуе. Я так само хацеў трэці сабе, ну. Гэта як-небудзь калісьці потым. Неабходны мінімум для стрымера гэта 2. І гэта хапае. Больш-менш. Ну і не толькі для стрымераў, і звычайным карыстувачам там таксама. Або пад працу, все ж таки справді ось працуєш, глядиш штосьці. І коли аддальна працаваў, якраз таки было файна. Якраз таки глядзець штосьці і працаваць. Так, замест таго, каб супрацьстаяць войскам караля Мінотаўраў у бітве і рызыкаваць жыццём сваіх салдат, я паслала невялікую групу паўрослікаў і дворфаў, каб яны пракраліся ў землі караля Мінотаўра і вызвалілі фермераў. У той час гэта падавалася добрай ідэяй. Насамрэч, я вельмі ганарылася сабой, што знайшла спосаб пазбегнуць вялікай бітвы. Вось што павінна рабіць добрая каралева, хіба не так? Але сёння раніцай я атрымала вестку, што маю выратавальную каманду схапілі і забілі. 20 жыццяў знішчаны з-за маёй памылкі. Добрая спроба, сказаў Тач, каб парушыць цішыню, якая хапіла мой намёт. Не, гэта была дурная спроба, выпаліла я. Я пацягнулася да простага срэбнага обруча, блять. Ну, обручи. Ай, не памятаю.
Там зараз погляджу, як яно павінна быць. Ці ўвогуле трэба выправіць. Нейкае іншае слова. Да ё-маё, слоўнік, адчыняйся, калі ласка. Ой. Абруч. О, абруч. На У націск. Срэбнага прыча, які насіла падчас падарожжа і сарвала яго з галавы. Значыць, цяпер мы ударым гэтага караля Мінатаўра ўсімі сіламі, сказаў Тарч. Не. Я ўстала і кінула карону да ног гнома. Так, зрос. Прыябаўся. Гэта размешчаная падзея павінная быць. Цікава, што калі б пайшоў іншы бок, яе б там не было. Гэта падзея. Так, як падзея завецца? Failed Rescue. Ну так, правалілася спроба. Так. Так, да ног. Дворфа. Захаваў. А гэта што за сімвалы такія? Так, бляха, трэба выпраўляць таксама. Так, адкуль гэта пачынаецца? Прышыў пацешыцца Солмер. Я больш не буду гэтым займацца. Атрымліваецца, тут у мяне не прабел нейкім чынам праскочыў, сімваль пусты. Так, добра. Кінула карону да ног дворфа. Я больш не буду гэтым займацца. Гэты фарс і так доўжыцца ўжо досыць доўга. Знайдзі сабе іншую каралеву, з мяне хопіць. Я выбегла з намёта, ігнаруючы пратэсты Тарджа, і села на бліжэйшага каня. Я паехала адна, маючы намер назаўжды пакінуць увесь гэты жах ззаду. Пазней, калі я спынілася, каб даць каню адпачыць, я заўважыла сіняга папугая, які сядзеў на адным з бліжэйшых дрэў. Прыйшоў пацешыцца, Солмер, сказала я. Гэта таксама не ў маім стылі, сказаў папугай. Так, блядь, тут яшчэ сімваль зараз. Трэба мне зачыняць. І адразу рэдактаваць, а не паўсці кожны раз у гэтую падзею. Я прыйшоў, каб трохі спакоіць вас. Так. Так, я прыйшоў, каб трохі супакоіць вас. Мілы з твайго боку, а цяпер ідзі прэч. Клянуся вам, Эмілія, што я сам разбяруся з каралем Мінатаўраў. Гэтыя фермеры не павінны так пакутаваць. Я, можа, і ваш вораг, але я ўсё роўна паважаю прыстойнасць, а гэты Мінатаўр зусім не такі, сказаў Солмер. Папугай зноў узляцеў у паветра, знік у блакітным небе, але ў гэты момант я падумала аб словах майго ворага. Солмер меў рацыю. Быць каралевай гэта не аб тым, как кіраваць войскамі або перамагаць ворага. Мова ідзе пра абарону тых, хто не можа абараніць сябе сам. Мова ідзе пра прыстойнасць. Вось так усё і пачалося. І, магчыма, Солмер мог бы перамагчы караля Мінатаўра, выратаваць гэтых людзей, але ён быў усё яшчэ задалёка. Я была значна бліжэй, і я, як каралева вялікай арканы, як каралева вялікай арканы, так, я была значна бліжэй, і я, як каралева вялікай арканы, гэта была, можна... Щось трэба перапісаць зараз. Прабачце, трэба ўпраўляць хіба.
Так, і паколькі я каралёў вялікай арканы, працяжнік, гэта была мая адказнасць, а не яго. Вось так. Тады. Ну всё, выправіў. Я нарэзаў бой, ну ладно. Шо? А нічога, я просто страляю. По зомбарам. Бо тут зомбарки аж на 24 здоров'я мають. А шкелетики мають трошечки оборони від стрілкових атак. Ай, блядь! Проебался. Не страшно. Не потрапил трошки. Бывает. Трошечки промахался. Так, а где ж у их тут портал был? Мне цікаво. Ворогам. Ну, уваходный портал. Через які вони тут досилали отряди, які мені докучали тільки що. Так. Ворожий город десь тут. А, во. Так, ты у нас король Мінотавру? Не подобно. И не ты. Ох, нават Тарш со своей не вельмі доброй стрельбой забил из одного стрела. О, шара. На вороге. Ага, зеленый уваходный. Портальчик. Так, что мы тут маем? 11 фритов. Это херово. Так, вот эту херню треба знищить. Эту херню. Не дозволял. Так, сюда же Эмилию сховать. Это что? А, медуза. Так, а теперь, Джины, вам треба створити ліже. Накрутим і фритов трошки. Я думаю, какой большой жарочкой на руки. Так, ну расстреливать больше нема кого. Або ж Эмилия закинуться у середину и расстрелять оттуль фрита. Не мається лухтой. Долетять, не долетять, не зрозуміло. Блять, не, поблоковали стрельбу нам тут. Херово. Же на медлячу подали лепи. Мям-мям-мям-мям-мям. Загини. Не. Лухта была ідея. Кручим далі Джину. Ой, Ефрита. Довго вона не притримається. Без Емілії нічого, нема чого робити. Так, давай доспехи. Давай, лечися. Все, здоровенькая теперь.
Все прыкладна аднолькавая колькасць гэтых самых, як называется, ифритов. Давайте спробуем номер 2. Так, добра, не паблакавалі. Зачакаюсь, няхай лепей фрыты те. О, цудоўна. Всё, теперь имели мы... Блять, а я еще досі не грандмайстерская стрельба-то, ну ё-моё. А, все, мана скончилась у джинов. Ага, подлетел все ж таки сблоковал говнюк стрельбу. Такі паскудны шчыт гэты вогненны, ён жа ж нават б'е тых, у каго поўны імунітэт да магія. А б'е ён вельмі балюча. Змацельнік магіі. Усе саюзныя істоты выкарыстоўваюць на 33% менш маны. Да ёб твою мать, што гэта? Адкуль гэта? О. Як вось я гэта упусціў уже цікава. Тут я павінен быў паглядзець. Пу-пу-пу. Трапляла вам. Вось гэта ўжо херня. Блядь, гэта ж мне діпель патрэбны. Ну ё-маш-ё. Якая дупа. Так, калі кароль Мінатаўраў быў пераможаны, астатнія войскі былі разгромлены, нарэшце. Усім дарогі. Гэты VPN падключыць, каб скарыстацца DeepL. Там же у DeepL дадалі беларускую. Я вось апошнія разы... Да ладно, я уже праз Google, тут не шмат тэксту. Не хвалюйся тут. Нібыта нічога такого паскуднага нема. Ведь промахал уже другие, это самое, другие текст тут. Не знаю, что он был. Так, калі кароль Мінатаўраў быў пераможаны, астатнія яго войскі былі забіты або разгромлены, я нарэшце вызваліла бедных людзей, якіх ён зняволяў. Так, мы выстрелілі іх у шэраг, зрэзалі ланцуге з іх шчыклатак, і кожны з іх асабіста падзякаваў мне. Депрессию в Твиттер нагоняю. Что такое?
Что з ім такое? Я гэтага не заслугоўваю, сказаў я, збянтэжаны іх удзячнымі паводзінамі. Сказала... Так, зараз. Збянтэжаная іх удзячнасцю. Так, прыміце гэта, карыстайце добрым утрам, калі яны ў вас ёсць, бо дрэнных таксама будзе шмат. Так, прымі гэта. Карыстайся прыемнымі. Не, насалоджваюсь. Пакуль яны у вас, у цябе ёсць. Бо дрэнных таксама будзе шмат, сказаў Тадж. Але гэта здаецца няправільным. Яны не разумеюць, наколькі блізка я была да таго, каб пакінуць... Так, зараз. Каб пакінуць іх і Вялікую Аркану. Ну і што, ты зараз тут, вось што мае значэнне. Усё, вось і ўвесь тэкст. Да, асобнае кіно атрымліваецца нейкае. Так, а пры захопе гэтага горада тады што адбываецца? А нічога. Я, падаецца, з-за таго і вырашыў, што нічога не павінна. А дзе ж уваходны партал? Адкуль аранжавы зайшоў? А, бачу, ён тут і я. О, досвід. Маны можна взять. Давайте магістрат будуем золото додатковое. Так, Тадж, возьми сабе арбалетик. І Емілі таксама можна, хоць яна і без штрафаў страляе, але невялічкі бонус да стральбы. Станцыя караванаў я, але я не будаваў у сваіх гарадах станцыі караванаў. Дык а шо там лукі так? Штосьці пэўнае, ці што? Ці не да стрыму? Не для стрыму? Не для стрыму. Так, давайте-ка сюда перескочим и добьем оранжевого. О, ты поглянь. Одразу цитадель бахнул. Збудовал. Ну, войска у яго нема. Так, все, Еміля може просто ісці і грукачуць звери. Ніяких цікавих благословень у нема. Що, навіть ікфрити не підлетіли? Та не вірю. А, ну... Боньк, боньк, і все, нема тих ікфритів. Там висить погано? Ага. Ну, добре, добре.
Ну, точно не настрибували. Все погано, но це не добре, відомо. Так, є тут медузи для набиття? Нема. І тут магістрат не адбудовано. Ось цікаво. Збудовать адтуліну з ефритами, гэта калі ласка. Ежу мага, усілякую такую штуку. Будь ласка. А як то гэта без магістрата-то? Ну, алло, додаткові гроші. Колькі той ратуш 750 дає. Так, ну все, з таго боку уже бяспека. Можна выводзіць адтуль тытанаў. Нехай сядзяць у замку. Так, драўніна. Все, конечно, з гэтымі управленнями хіп, там яшчэ чымсьці ўжо хутка ты збірацца, напэўна, трэба будзе ў шпішаш. Ой, так зрэдку іх гуляем, з такім кайфам бы туды пайшоў. Ну, в сэнсе, мы і пойдзем, ну, просто мне не хапае яшчэ спішаш нагуляць. Кайфовая гульня. Так. Ага. Показали место знаходження Сомера. Ага, о, чекай. Ага. О, шатер ключника. Ружовый, фиолетовый, я не ведаю, які. Так, що тут по медузі? Ще не хапає. Треба ще 4. Який там прирост? 6. Ну, амаль что по одной в день. А я уже все глядел. Я просто хочу этот проход разблоковать. Може, Емілія не обов'язана тут присутнічати на самій справі? Я тоді покину тут медуз. А я зараз погляджу. Мені ще така здольність. Так, потребование квеста. Число істоту в это медузу в это войско больше або равняется 10. А, все, там герой не потребно. Позахопливаем усё. Стяг наш одусюль понапхаем. Самоцветов не хапает жудость. Просто жах. Ага. Так. Где что у нас недоследно? Так, а Емілія якого уровня? 17. Йой, 1600 до наступного. И 2 уровня застанется на этом сценарии добить. В этом. А у Тарджи там что? 14. Ему еще долго. Ну так ладно, в одном сценарии будет з'являться. А может ці буде яшчэ, я не памятаю. Хоть ты лясни. Так, давайте тихорка бахнем. Так, просунутое ориентование сюда. Еще зменшаем штрафики. О, все, 10 медуз. Ха, я нават зэкономіў. Не можаш атрад цалкам знікнуць і ў выніку і ты забрала 9 медуз з 10, просто каб застаўся атрад.
Не бахафічы. Так, ужо абрабаваны ты сховішча серы. Ці што там? Ці нячысціка. Партал ён адблокаваў. Да, дарэчы, я магу праз замак там прайсці. Але б не шацёр тады, канешне, наведаць, бо тут вось у нас скарбы ляжаць. Што давядзецца вяртацца. Ай, ладно. Падмацаванне возьмем. І рудню перазахопім. Эмілія, ты хоць і моцная зараз, але не настолькі, каб войска Солмера раскласці без сваіх войскаў. Так, я, напэўна, больш нікога не бяру, толькі тытанавы джина, бо рэшта будзе толькі запавольваць. Так, Эмілія ж досі на 3-м узроўні магіі парадку, бо ўсё ніяк не магу дабіць бой тое. Так, стало Меліча, вось так зробім. Но я буду доходить, я почитаю. Что скинул? Уже хутка, напэўна, будзе набірацца. Дарэчы, трэба дыскорд адчыніць. Нельзя там. Так, а чаму у мяне дыскорд досі запускаецца без запыту на запуск ад адміністратара? Ага. Я ж даўным-даўно прызначаў запуск ад імя адміністратара. Мы пойдзем праз хвіліначку 15 у іншую гульню. Я просто патрошки рыхтуюся. А табе трэба бегчы? Ці ты за мяне кажаш? Я просто хочу вось дыскорд адчыніць, каб адсочваць. Ці збіраюцца там хлопцы, ці не? Я вось не разумею, якую ляду ў дыскордзе перасталі працаваць хаткеі. Я ад адміну запускаю, ўсё адно. Мьют не працуе. Што з ім не так? Так, ага, бачу, хлопцы пацвердзілі. То бок, яшчэ хвілінчык 5-10 і будзем ужо рыхтавацца. А, нам? Не. Стрым-то будзе ісці. Стрым на гадзіну ў каточку, гэта щось неадэкватнае. Было. Такога не было. Падаецца, ніколі. Так, Мідус пхаем сюды. Мы будем гуляць у касмічны горад Гоблін-рыцар. Месяц істоты. Толькі на хвіліначку гэта істота з'явілася нібы ў подыхе вайны ў апошнім дадатку. А мы зараз звычайна кампанію. Карцей, спішыш, калі не бачу файна гульня, такая там капная. Выпадковыя місіі умоўныя.
выпадковыя пачвары, ну, у якіх, канешне ж, пэўная колькасць, на кшталт жахасціку у космасе, на караблі, ну, цікава, мне падабаецца вельмі. Так, а хто? Маркі? Меншую з цукерачкамі? Тарукі? Сядзіць люрка і не вітаецца. Ай-яй-яй, як непрыгожа. Але рад бачыць. Так. Тытана, можа, трэба было і пазаду паставіць каточек. Угу. Ну, 45 джинаў гэта ўжо раздзёб. Нават не тытаны, проста джины, бо яны могуць ствараць ілюзіі. А ілюзій тут ніяк у трэціх героях, яны, ну... Яны ад аднаго стрэлу не знікаюць. Але, калі ў ворага ё заклён скасавання, развеивання, не, нібы скасавання, вось тады толькі так іх можна прыбраць. Або раскладаць як як атрымліваецца. Ну нічого не змарнала. Добра. Дзе ўсе мае самацветы? Я не разумею. Яны проста не накапляюцца. Я ж зараз тытанаў набываў. Ладно, тады перагонім драўніну на самацветы і адбудуем нарэшце воблачны палац. Адбудуем. А замак хто будзе будаваць? Каток. Так. Грандмайстерская стральба. Уже вымыть не могу. Які жах. Так. Прибыў пасланец ад Солмера з просьбай аб перамовах перад сустрэчай нашых войск. Хоць Старч падозрана паставіўся да прапановы, я пагадзілася. Я ўжо ведала, што Солмер не адважыцца здрадзіць мяне. Як ён любіў казаць, гэта не ў яго стыля. Таму Старджам і адным з маіх найлепшых магаў побач я ўзнялася на вяршыні бліжэйшага ўзгорка. Солмер чакаў адзін. Гэта быў першы раз, калі я ўбачыла яго ў сапраўдным абліччы. Ён быў вышэйшы за мужчыну, прыгожы ў сваёй вытанчанай белай вопратцы. Яго скора была такая ж яркая, як і пёры яго папугайскага ўвасаблення, а валасы чорныя, як дзёгаць. Я рада, што вы вырашылі. Панеслася выпраўленне, панесліся. Так, гэта ў нас... Фарлей, перамова. Так, вырашылі прыйсці каралева Эмілія. Сказаў ён, злёгку пакланіўшыся. Добра нарэшце ўбачыць вас сапраўднага, сардэчна сказала я. Формы, якія мы бачым сваім вачыма, гэта толькі ілюзія. Нашу сапраўдную форму нельга ўбачыць, акрамя як у нашых дзеяннях і праўдзівасці нашых слоў. Хіба вы гэтага не ведаеце? Так, сказала я. Так, таму я з першага разу, як убачыў вас, ведаў, што мы калі-небудзь сустрэнемся ў бае. Нішто не вымусіць вас пакінуць вялікую аркану. Поверьте мне, гэта прыносіць велізарны смутак у маё сэрца, сказаў Солмер. Чаму? Таму што вы не падабаецеся каралевай Эмілі Найтхевен. Вам не хапае ўпэўненасці ў сабе, але вашае сэрца прагне справядлівасці. Сціплая каралева. Хто б мог падумаць, што гэта магчыма? Здаецца, што Солмер мне таксама падабаецца. Дзіўна, але я давяраю яму больш, чым большасці маіх уласных войск. Ты ўсё балбочыш, Солмер, перапыніў мяне Тарч. Ты кажаш о вялікім смутку, але твоё войска працягвае рухацца да нас. Гэта праўда, адказаў Солмер, трошачкі шкадуючы. Гэта яго абавязак, Тарч. Як я абарону вялікай арканы, наш абавязак, сказала я ад імя свайго ворага. Потым я спытала ў Солмера. Можа, я нейкі спосаб, каб мы абодва маглі выканаць свае абавязкі, не ідучы пры гэтым у бой? На жаль, я думаю, што не. Мой гаспадар загадаў мне захапіць вас, каралева Эмілія. Я не магу зрабіць нічога іншага, прызнаўся Солмер.
Тады ў чым сэнс гэтых перамоў? Злосна спытаў Тадж. Не думаю, што двор падзяляў маю павагу да Солмера, але я задавалася пытаннем, ці меркаваў бы ён інакш, калі б ведаў, што гэта сам Солмер пераканаў мяне вярнуцца на трон вялікай арканы. Сэнс, сказаў Солмер, у тым жа, каб усталяваць некаторыя правілы і даць вам яшчэ адзін шанец здацца, каралева Эмілія. Ты заўсёды можаш здацца сам, прапанавала я. Солмер усміхнуўся гэтай думцы і адказаў. І сказаў: на жаль, у мяне няма выбару. Мы сустрэнемся ў бітве пры першай магчымасці. Я папрашу, каб мы паважалі жыцці нашых салдат. Ніякіх непатрэбных забойстваў. І калі хтосьці папросіць аб літасці, ён павінен яе атрымаць. Вы згодны? Вядома, сказала я, перш чым Тадж паспела. Якога хера? Дарокі, фэк май дрык, як ся маеш? Так, перш чым Тадж паспеў выказацца. Часам каралева павінна самастойна прымаць рашэнне. Жадаю поспеху вам і вашаму войску, каралева Эмілія Найтхевен. Сказала. Бляха, там напісана ў мяне. Што я там усё наблытаў? Сказаў Солмер з глыбокім паклонам. І поспеху і вам, і вашим блізкім, Солмер і Бінвалі Барат. Ладно, піво. Нормально? Мы таксама добра. Так, ну ўжо, напэўна, час рыхтавацца на сабой справе. Так, я зараз захаваю змены. Можа, ход... ну ход я ўжо дагуляў. Не, як атрывацца? Ты герой. А я ж джинаў не панаймаў. Тут же ж купа джинаў у мяне побач. А вось там непрыемнасць стаіць. Ведаеце што? Я вось так зраблю. Хер вы ў мяне пастрэліце, клопы ябаныя. Так. Ой-ой, болюче. Лечыся тады. Няхай на контратаках адлятаюць. І ўсё. Войска абараніў. Так, 1500. Магічная крыніца. Усё. Давайте так один. Буду змяняць катэгорыі. Все такое. Так. ПВП. Мяу-мяу-мяу. Так, я уже бачу, дед Максим запускает Species. Species. Так, браузер зачиняем. Бэкграунд. Так, зараз. Апдейт. Да ё-моё, а калі паспелі? Блин. А вялікія? А не, маленькие. Зараз я хутенько апдейтс.
Як ёсць. Всё. Палай. Так, цяпер тады знікаю. Пойду там сабе завару кавы, какавы, чагось яшчэ, і хутка буду. І будзем гуляць. Файна будзе. Всё, дышоў. Stand up. There you go. You were dreaming. What's your name? Well, not even last night's storm could wake you. I heard them say we've reached Morrowind. I'm sure they'll let us go.
Яшчэ не страшна, так Андрей. Так, зараз я хлопцаў злетаю. Да рукі, хлопцы. З улікам таго, колькі тут зброі, тут нельга сказаць, што тут надта у хоррору стэлсе, ну. З-за да халеры зброі. Ну, ад пачатку самага, так. Ну што, дзе там гэты каточак? Ну, дзесьці загубіўся. Дарокі. Дароўкі. Дзе там спасылка на трансляцыю? Давай зараз ладжу. Прыгатаваў? Малайчына. Зараз будзе. Так, а код... У чаціку. У Дискорді. Хтосьці шыбы не мые. Адметкі нейкія. Брудныя. Ну так это ж файна. Каточак далучыўся. Ёсць. Усе на месцы, карацей. А? Не, нічога. Не трэба было табе такі нік абіраць, каб не триггерировала. Так это ж файна. Трэба пойти паглядзець, што хто там за кратамі сидзіць. Вы уже былі, глядзелі? Там няма нікога. Я толькі высветліў тое, што трэба выканаць. Назбіраць даты, некаторую колькасць разоў спаймаць. Гэта было яшчэ ў мінулы раз, я бачыў. Гэта ўжо потым будзе злавіць. Забіць Усё, можна. закінуў спасылку, туды ж, дзе код. Так куды ўсяслаў? Сюды направа. Пачулі? Сюды хадзі. Так, я шоў каточак. Хвіліначку. Вось сюды заходзь. Зараз. Во, тут назбіраць даты, некалькі разоў забіць і спаймаць. Выканаць кампетішн, тады будзе карацей экспанат у нас тут. Permission denied. Only the crew captain can manage this terminal. Ты зразумеў? То бок табе не дазваляе нават. А ты бачыш зараз, вось мяняецца контент у цябе? Гэта все для цябе зроблена. Добра, не мажарова больше туды. Абіраем задачу і паляцелі. Узроўні секьюрнасці. Security ўзроўня кукумбер. Ну што, штосьці разміначнае на пачатку ці як? Ну, абірайце што-небудзь, я пойду у шаттл. Тут нельга набыць рыдлёўкі, таму... Вядзі нас, капітан. Дайце ў шаттл, паляцелі. Будзем красці дату. Дарокі, Олег. Так, а магільчык не стрыміць. Магільчык стрыміць, але я ж казаў, я бачу занадта кампухтар. Я кажу, там узляціць кудысьці гэты ноутбук ягоны. Таму я без браузера. Вось калі навучацца аптымізаваць свае браузеры, каб яны працавалі не так, як зараз працуюць, тады мы ўжо паразмаўляем. Ну, слухай, то жаруць, бляха, па 1,5 гэтыя гігабайты. Праўда, азоў. А у мне яшчэ звычка закладак адкрыць 100 штук. Ну, я зачыняю усе акенцы браузера, акенцы браузера, акрамя гэтага самага. Можаш потым праз гісторыю аднавіць акенцы з усіма укладкамі. На усялякі выпадак. Каточак у гэтага Всеслава не шмат часу зусім, так што мы зноўку 1,5 гадзінкі недзе. Ага. Як на мяне ўвогуле выдатны фармат. Ну, прыблізна 3 катачкі. Так, 3 катачкі, разыходзімся. Так бы мовіць, так што перша у нас будзе разміначная, будзем красці дату, а ўжо другія дзве вітанкі аргана. пацяжэй будуць. Так, у нас сёння варушняк з жэўжыкамі. Аргана пайшла учора спаць раней, чым даведалася аб гэтым. Жарэм штосьці зялёнае перад выхадам. Не смачна. А што на гэты раз у нас зялёнае? Яблык.
Трэба, мабыць, якую піцу са шпінатам рабіць. Ну. Так, що тут у нас? Так, Exit. пісталет ёсць. Так, чакайце, у меня штосьці. Я тут павісіў крыху. Все, заўсёды быў такі Вітанкі, беляшек. пісталет такі прыгожы. Так і было. Мой ноутбук не вытрымлівае, таму я не ў аб'яднаным чаціку з хлопцамі. Ни в одном, ни одной порыльцы, или как там, порыбки в бане. Боже, не уся славна кнопку націскае, жах які. А я думаю, чаму мы стаім? А гэта мы... Я же ужасно, что что-то отбылось, покуль я тут правами займаюсь. Так, ну што, у нас няма электрычнасці. Гэта добра. Мгм. А хто у нас сёння? Што за пачварна? А я тут рандомна. Так, пробитая голова. Что это у нас? Прыбітая гэта медуза можа быць. Ну, судя по Ну, всему. можна ўключаць. А пробитая Трэба будзе голова? з беляшкам. Менавіта пробітая. Не, это не это Может, это робот? не блакитно-вокая. Так, робот мне подается. Бля, що ж ти Що за мені гук? кажеш? Что-то я На столі испугался. лежить. На столе лежит. Грошики. Налево. Направо. І по центру. Да, Ну, що там уже згубіліся? Ну, крышечку. да все под ноги глядять, гроши это набывают. О, Вот что, моя тепло капсула. дали. Тому що могильщик уже натиснув з катошку. Так? Не, я перший. Ну, ну могильщик А, я уже. забыв, Чи хто тут? я забыв Ну, я- про гэта ўвогуле. Так, Де ти? у лабораторія. В лабораторіях нам треба. Ой. Ага. Ну, ході. Лаборатории. Там, дзе зелененькая, Так. то спасылку націскаю аўтаматычна. Ну, карацей, трэба будзе потым паспрабаваць. Капсулу не забудьте активувати. Ну, ось я зараз буду шукаць сабе капсулу. О, кто это? Гэта прывід. Прывід. А, Ну, это выдатно. Ну, гэта будзе не гэта не сложно, не складана. Ой, там рожки. так, это мы в машинере. Научном машинере. Там лаборатория. Де тут яна? Ти там адчиняєш? То бок пісталет нам і не спатрэбіцца, трэба А прыбраць. нічога не руку. спатрэбіцца, ну. Но яго толькі адмысловая зброя. Замарозіць Я толькі ж тады. магу глядзець. Я ж магу глядзець, дзе ён, у мяне прылада гэтая. А, ти не скинув її? Яна ў мяне замест мапы. Где дату треба взять из лаборатории? Так, лабораторію Ну, в конці. Так. О, это добро. Это выдатно. А давайте, може, эту дверь подпалим. Тут трэба дзверы адчыняць, вы забыліся, там трэба Контейнером. Просто- збіраць. Ладно. Не. Ну, прыгай. Що ви там кого бахаєте вже, вибухає щось? Ён тут знідзе Ну, побачив. гэтым толькі дай. Так. Карацей, трэба блакітнае, дзве фіялетавыя і памаранчавыя. У оранжереї ёй яшчэ фіолетові, ну лапки у мяне адныя. Зараз бягу. Я тут ужо арыентуюся нейкім чынам. Ну, я, акрамя грошей, пока нічого не бачу. Але ви паспелі тут зорієнтуватися. Я яшчэ не разумею, што мне рабіць. Треба помаранчеве, две блакитных и... Какая еще была? Одна блакітная, дзве фіялетавых, адна памаранчавая. Блакитная, две фиолетовых. Блакітная і фіялетавая ўжо ёсць. Трэба фіялетавая і памаранчавая. Фиолетовая. 6 тут палится. О, я бачу фиолетовую, но она здесь унизе. Зараз поспробую. Скокай. поставить. А, тут нельга скокаць. Так, не. Як Є. тут сюди потрапить? Каточак, ты ж цягнуў, а дзе ты, чаму ты не усталяваў?
Да я гляжу, куди. Ти пішов? Що? Поглядів. А, во. Я згубив тебе. Так, ти той фіолетовий забрав, то бок шукаємо. Так, я ще раз там помаранчеве І і... фіолетовий. Ага. Ва! Лухта. Покинь мене у спокой. Кыш. Ти мені не подобайся. Так, яна за мною летить. О, нехай вже за дедом Максимом летить. Фіолетовий знайшов. Помаранчевий шукайте. Шукаємо помаранчевий. Добре. Там добраться до туди. Яна ж хтонічна, ну яна занадто празрыста, яна ось праз пальцы пролетае. То бок няма що памацаць, няма чым пазахапляцца. Вось тая пачварная, якая блакітнавокая, яна кайфовая. А гэты прывід, ну, такі сабе. Яшчэ й лезе ў вочы. Мне гэтка і не падабаецца. Так, ферма. У лабораторыі мы паглядзець. Нейкім цудам яшчэ ніхто не памёр. Ну. Ну, О, я нашел... Экспертами уже стали. О, і У нас ще знайшов гэтую. 8 помаранчевий знайшов? Оранжевый знайшов, так. спаунов. Все выдатна. Все, тягну. Зараз будем адчыняць дзверы. Куди тут трикотіє? Ну, там один слот застався. Вітаю в РВ, як справи. Так що завітав. А чому я не бачу? Я ж включила багульний чат. На сьогодні Дякую. жахастики. Космічні. Ну як Я же перезапущу багульний чат. камінь? Може, щось він- Ну так. Слухайте, я вибачаюся, у мене чат чомусь не працює, але я лишу, що переживем ніяк. Ну, я перезапустив багульний, бо так само та ж херня. Все равно ні одного повідомлення. О, у меня этой стрик от ВРВ. Бачу. А, ну Газ. стріки не ілюструються у інших. Зараз дзверы Що він адчыняцца. хоче? Слухайте, він каже, що тут у нас Ні, витік так там газу. процес быў. Вось зараз. Ну, зараз я будзе ж не адчыняцца. одразу. А, Що гэта? Пайшов пекло. Иди в сраку. Иди в сраку. Иди в сраку. Иди в сраку. Иди. Иди. Ты клацая своими скивицами, собака такая. Так, где я? Треба зрозуміти, як усе ж таки та хлопцу повернуться. А ты что, загубился початково? Ой, бля. Ну, я тут, та, заблукав. Чих, блядь. Да иди ты нахер. На коле тебе? Ага. А як это чекав? Я на коле меня только что было. Так, а як же туди потрапить? Через вентиляцию, то что? А, А, один. Галінувань не повинно быть. Теперь Ось заховаешься. тут. О! Так, сюда. Воу. Вики все неветливые. Ну, так. Пайшов. Просто на самом деле никто не любит, когда лезут в очи. Мабуть, на гэта і разлічаны гэты прывід тут. Ау. Ну, такі Успел. лётае у твар заглядае. Аскуда. Там пастка такая была, тика, что треба было по двери отчинить, там рычаг протиснуть, и яшчэ подгадать момент, коли... Пробегче? Ну, там просто промень крутился. А, правильно всему покою. памятаю. Быў ужо гэткі прыш. Я достаю, короче, скрин. А, Покуль что. чекай. Do not open. А як тебе опенуть? А, во, бачу, хто з тебя жить. Я уже буду выходить хутко с того покоя. Нема сенсу простой променисти. Там просто можете того боку чакать. Малиновое варенье.
Так, я калі што побач. А дзе ты Загуки. зброю нармальную знайшоў? Вось, на, атрымай. Опс, ён тут. Бля. Я подтягиваю его увагу на сябе. Ага. Будзем рабіць фрэндли фаер, каб не было нудна. Ну. А пакуль ты глядзіш у манітор, ён не падлазіць да цябе, я спадзяюся. Не. Все, я забрал. Чакай. Давай. Так все, бяжым. Доглядать, что Шаттл. Угу. Ён тут побач з намі, цягне ўлева. Воу. Ледзь не забіў. Дарэчы, вось гэтая клін гульня, это цікавая рэч. Я б хацеў аднойчы да яе дабрацца пагуляць. Да кого? Ну, Ой. гульня, дзе А, трэба мы можем прыбіраць быць? пасля. А, Пасля усялякіх Віскера? Вось гэтая крывавая, так. Крамс... скер. Ну, яна ў мяне ёсць, дзякуючы міхвачу. Вось трэба будзе... Таксама сёння думаў, можа. Начил. Хлопча. Ну, такого шталту і Crime Scene Simulator, чмуренная гульня. А, вот Крамс... Simulator. Кто мне все по дупе этой шмаляет? Ой, Crime Scene Cleaner Simulator. А кольки-то, мне подается, один стрел мне забираю, ну, амаль что 10%. Ну, холеры сабе. Давай я паспрабую тебе забіць. Давай. По ногам буду стралять. Цікаво, што выйшлі праз Engine, ну Да. ладно. Еще. Давай. Что, зараз полова у меня была. Не холера сабе, ну там больше, чем 10%. Ну, в сэнсе меньше. Угу. А где это? ён каля мяне толькі што быў. А, вон они бегут. Карацей, няхай сабе бягуць, я пойду сяду, там буду чакаць, калі хлопцы дабягуць. А що, ви вже на шатлі? Тут може якісь яшчэ грошики можна знайсці. Альбо можна ўсіх забіць і забраць сабе ўсе грошыкі. Може і так. Не сарыце тут. Ну так. Та уже не мыши-пауки, пауки, а пацука-пауки. Атрымліваецца. Такія таксама былі. Чакайце мяне толькі. Я бягу. А, бляха, прывід сюды заляцеў. Трымайцеся як-небудзь. Трэба закрыць шаттл. Я гатовы, усё на месцы. Готовы? Так. Дзверы трэба закрыць. Ну, няхай з намі тады ляціць, атрымліваецца. Ну, Ну, весялей будзе. Чым больш, тым весялей, так. пацука мышы. Гэта сябра, Ну, прыблізна сябра, так. сябра Гогі. Зараз будзе трошки штраф за Friendly Fire. А, ну так. А можа і не трошки. Зараз паглядзім, колькі ў мяне грошай забралі. Так, 1000 рублёў за выкананне. Дадатковыя нейкія яшчэ ўмовы былі. Friendly Damage 72. 144 рубля каштуе амаль забіць усе на месцы. Недорага, недорага. Ну, я лічу таксама. На зніжках. Що з вами зрозуміло? Так что глядзім уважліва, калі будзем у цёмныя закуткі ісці. Вы мяне там не побачыце, у мяне гэты сам Стелс. чорны касцюм. Ну. Олдскул скардзіцца, што я чат не чытаю. Выбачайце. А ў мяне не ілюструецца паведамленне, що такое? Я не разумею, мабольны чат адключаны. На твічы чат не працуе, на ютубе таксама нейкія там праблемы, карацей. Ага. Штосьці пайшло не так. Сеткі, калі што, ты таксама можаш далучыцца. Залазь безбілетнікам сюды да нас. Пакатайся на касмічным. А, о.
Так, Бачу, Фоксі. поліпшення. Ви бачите повідомлення Фоксі зараз? От Фоксі бачу. Так. Так. А, Я ну не все, бачу. працює. Просто всі мовчали, все зрозуміло. Ось Так, так і ось. все. Настолькі не падабаецца гэта гульня. Та я не ведаю чаму, гульня ж буренная, ну, що за херня? Все. Усе наеліся, ўсё. Право Як? Зачем? Гуляем раз Часом на тыдзень, дай бажа, калі раз на тыдзень, і тое там гадзіны паўтары. Капец. Так, усім падавай, я не ведаю што. Можа, гэты Fallout New Vegas ці як там іх? Майнкрафт. Fallout я спрабаваў стрыміць. Кого? Ну, Fallout 76 А, я стрымлю. ага. Лухта. Ну. Так, Так, ліхтарк можа наступна місія палепшыць. забойчая. Забойчая да каго? Поглядзім. Да. Ну, калі што, я вам забяспечу, не хвалюйцеся. Толькі зброю трэба знайсці, і все будзе. Прышпільна бы, калі б была гульня, ось вы ідзеце на якусь місію, і з вами таксама імпостер і заходзіць, і Ну, і у спіну. ну, і вам... Гэта было у гэтым самым як У Баратрауме яшчэ было Дрэдхангер, ну там менавіта такая... Ну, Дрэдхангер памёр. Значыцца, гэта не працуе як бізнес-мадэль. Ну так. Карацей, гэткія механікі ёсць. Все, что не хоррор лухта, ну, неправда, Аргана. Хотя потому, что я могу хоррор записать все, что заўгодна. Усё, что заўгодна можна ператварыць на хоррор. Адпаведна, усё, что заўгодна не лухта. О, расцэнкі за галаву усе на месцы, выдатны кліп. А як же Genshin Impact? Ён таксама хорор? Лёгка. Лёгка. Ты бачыў, як там малююць? Но для мяне ўжо пабачыць вось гэта ўсё, гэта ўжо хоррор. Анімешны. Бачите, мне нават патлумачыць нічога не трэба было. Все самі все зразумелі. Кожнага свае праблемы. Ты жартую, Фоксі, ну що ти? Фоксі, вітаначкі! Хадзем. Так, сёння забойства. Ну, 2 Трэба місіі на забіць. забойство. Тала записала. Не жартую. Давай, Всеслав. Цісні кнопку. Добра. А то я націсну. Я правил тут не ведаю. Магільчик, так само вітання від Фоксі. $2 пістолета мне толькі што было у гэтым віску, як там, У азадку. Скроню. скроніваў. Проміж булочками. Так, чекай. Не туди. Все. У, с усами. Гусі. Так, що ми робимо? Дірка в голові. Може зомбари, до речі? Нарешті. Хутчэй, мне Ну, тут падаецца, редко все будзе есть. куля. І зомбары ёсць, так. У нас пакуль што ні однага разу не атрымалася забіць таго вялікага. Памятаеце? А, ну так. Ён Бабульку? моцны. Ну так, твоя бабулька, ну. А хто босс, калі будуць зомбакі? Я уже не памятаю. Там будзе такая пачвара Пачвара. чужога. Так, маленечкая, толькі чужы. А, Мы яе забівалі аднойчы. уже запамятаў. Падаецца, першы з тых пачвар, якіх забілі менавіта. Так, агулам. Так, ну што, трэба зброю збіраць і даведацца, Прост. што за пачвару. У любым выпадку лабараторыя. А, побач, штосьці побач. Как бы што? А я ж не ведаю, што... Я пайду ў жытловыя пакоі тады за энергетычнай той зброі. Я ў лабараторыю попрошу. Галоўную ту самую. Электрычная. А ты ў лабараторыю, правильно? Мгм. У
машынары, калі што, дзве зброі. Трэба ісці ў машынары. Я ведаў. Карацей, у мяне на радары штосьці адзначаецца, но пакуль не вылазіць. Магчыма, гэта бабулька поўзае па вентыляцыі. Маеце на ўвазе. Калі яна моцна грукаціць, то можа быць і яна так. Альбо гэта будзе медуза. Медузу мы, дарэчы, не забівалі яшчэ ніколі. Так, Хутчэй за ўсё будзе жытлавыя медуза. пакоі адчыняў. Дзякуй. Пагнаў. Я тут грошыкаў рассыпаны, я ўжо паназбіраў. Няблага. Так, Не забывайце абыходзіць вентыляцыю. Пакуль не ведаем. Дакладна. Так, нам туды. Тут трэба вышэй глядзець. Трэба Звяртаць карты увагу. збіраць. Правильно. У машынах 8 карт. І халера сабе. А іх можна перадаваць, ці трэба каб хтосьці адзін збіраў? У двоіх можна засоўваць. збіраць. Так, Так. трэба назбіраць і потым засоўваць. Я забыўся, що тут гэта. А гэта складанасць павышэй, тут зброя не пішчыць? Вышэй, так. Яна пішыць толькі калі ты вельмі блізка. Зброя не пішыць, пішаць толькі стрымеры. Альбо стрымеркі. Не забываймася. А хтосьці сёння не вызначыўся? Ухваляю. Я пакуль што не чую, супраць каго мы воюем тут. Ну, досі невядома. Мне на радары перыядычна штосьці адзначаецца, прычым Воюем. перыядычна зусім побач. Калі Супраць не вылазіць. гэтай жаднасці, як будзе. Снарнасці, складнасці. Вось. Вось яно, так. Вось гэтага. Так. Квапнасць. Так. Штосьці зброі бачу. Пакуль што ніводнага ключа, але... Во, першы. Распаўнаў, я ўжо 2 усунуў. Распаўнаў 5 таму, што складанасць вышэй ці што? Так. А яшчэ Менш спаўнаў, так. Мне падаецца, на яшчэ вышэйшай складанасці там увогуле не будзе распаўна, правда ж? Мажліва. Я знайшоў дубальтоўку. Ухваляю. Блять, гэта робот. Што грошы Гэта хочаш? робот. Куля? О, Угу. А што ён робіць? Энергетычная зброя нужна патрэбна вельмі. Ага. Якого мы тут шукаем з тобой, магільшчык. А ад яго можна Звычайна пойму нават не толькі... шпаляць? Так, бессэнсоўна, пакуль у яго будзе шчыт гэты, у яго бессэнсоўна шмаляць будь-чым. То бок бегчы, то бок прыбраць з рук пісталет. бегчы, так. Окей. І вакол побач з ім таксама не бегчы, то бок трэба абіраць шлях. Такі падалей, бо ён цябе зачэпіць і ўсё, і гаман. Сраку апячэ. Не, ён робіць адтуліну ў чэрапе лішні. О, знайшоў Праветрыць. вінтовачку. Не, бля. Хлопцы. Не. Праветралі каточка. Я хаваўся за скрыні, ён доўга стаяў і высунуўся. Такі дароў. Ён такі стаяў, глядзеў, а Так, што ты там сядзіш? Та бок куля можа ў стэлс, карацей. Талера толькі адзін ключ. Я назбіраў яшчэ 3. 2 усунуў, яшчэ 3 нясу. І так, і трэба яшчэ застаецца 2. У А пакоях як ты гэта навукоўцаў. палічыў? Іх Ну, фрост таксама спатрэбны, як мы памятаем на кулю. А ён як перасоўваецца гучна? Не, Не. ён лётае. Няка. Ён толькі калі ўбачыць цябе, ён чырванее, карацей, і ўсё, і ляціць на цябе. Так, що нас забіраў, ужо засунуў. Ну, ён выглядае як злы робот спорту. Ну, просто як робот спорту, толькі злы. Так. Магільша Ну, колькі так засталось? роботы спортал, яны не той, каб былі над да халеры добрыя. Адзін дык увогуле нас лес не забіў. Так, я, здаецца, тут усё паглядзеў. Так, усё, вяртайся да мяне. А, ты ўжо пазбіраў? Мгм. А, во яшчэ ключик знайшоў.
Ну, будзе лішні адзін. Окей. Я з вами туди потусуюсь. Так. Нам патрэбны добра было б, каб быў лазер. Ще ён у машыны знаходзіцца. Каточак ты дзе? Я пакуль у лабараторыі, я пакуль яшчэ да Фросту не дастаўся. Дык нам не патрэбна за гэтае марозіва. Не, Фрост якраз таки патрэбна, колькі я памятаю, все адно. Не. Побач, І дзякуючы Фросту забівалі. Не. Ну, энергетычны прабівалі, потым марозілі, а потым ужо тое самае, ўжо ішоў дэмэдж. Я такого не памятаю. Я памятаю, што Марозіва. мы яго лазерам шмалялі добра і гэтым электрычным і ўсё. Ну, у любым выпадку з лабараторыі можна будзе і ў машынеры патрапіць. Ну добра. Мгм. Лазер нам патрэбны, карацей, у любым выпадку. Можна вагнемёт яшчэ, дарэчы. Можа быць, ён таксама наносіць яму шкоду. Здыча. Ну, я пабег, я можа да машынеры зараз Давай. дабяруся, забяру дзве зброі, якія тут. Там акурат такі вагнепальны і ёсць, там лазер з вагнемётам. Я пашанцую. Так я мінулы раз адсюль скочыў уніз, не дайшоўшы до конца вентыляцыі. То бок я не ведаю, што тут у нас схована. Так, усё. Тарык трэба палепшыць. На мала хапае? Ну, ось зараз у цемры. Хаба, вітанкі. Усім вітанкі ад ніндзі яшчэ. Вітанашкі ніндзя. Самае шчырае, сардачнае. Ну што, хадзем? Пашлі. Ты робіш раптам- справу, я збіраю грошы. Калі раптам мы яго сустрэнем, то трэба будзе яму збіць шчыт яго. Калі раптам пачуеш, О, каму а я- жыццё ў цябе возьме пятлю. Разумееш тады, што 3 чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Мгм. Цікава, як Эй, тут. ла-ла-ла-лай. Ты пужаеш мяне крыху. То можа штосьці з'явілася за намі. Так, ідзем да машынеры ў такім выпадку, там будзем яго чакаць. Ну. Можа, першы раз сустрэнем да наваляем. Ну, ён тут так, ён за мной тут бегаў. Ён там унізіць. Ой, ён зараз. Чаму я такі хуткі? Так, чыстопе. Ты Я хоч паспею яго пабачыць. Не, ён хуткі, я не вельмі. Energy Bay. А таму што гэта падвышаная складанасць, вось ён хуткі. Ну, тады гэта цікава, калі гэта таксама у залежнасці ад Уплывае. складанасці змяняецца. Так, уплывае, Я- бо мы гулялі на 3-й складанасці, нам патрапілася вось гэта бабулька, якую ты называеш, і ён вельмі хутка рухаўся. У мяне быў другі ўзровень бегу, зараз ужо 3, а тады быў другі. Ён мяне наздагнаў. Я ад яго не збег. Нармалёва. Так, чакай, мабыць, сюды трэба ісці. Кого на мяне кветачка нейкая паглядзела ў лабараторыі. Кветачка паглядзела? Угу. Да каточку кветачкі заляцаюцца. Што херня? Кімсьці надыхаўся ў лабараторыі. Гэта не Ну, дезінфекцыя няпростая была. Неправильные пчелы. Так, хлопцы, вы дзе? Я спрабую знайсці. На радары нікога няма, побач з намі робота няма. А як вы прайшлі праз адсек з грузавіком ці як? Хочеш зараз мне кусь зрабіць. Ён там побач з вамі лётае паскуда гэтая так. Сяброўскі кусь за сраку.
Unstabilized. Так, нам треба таки... Як ви туди трапили, алло, хлопці, у машинери? По яким коридорам вийшли? Ой, Треба законнектить пайпсы. ну все, ГГ. А, Минус усе на месте. так. То что, будем с тобой трубы ремонтовать? А я не... Ну, я уже отчиняю лабораторию, и можно будет тут Можно было то есть, пройти, вот там, где брали Фрост зброю, там можно просто отчинить, когда натискаешь на этот... На... Ну, просто про спокой пройти в машинері, і не треба нічого там збирати. Мгм. Так. Ну давай, заради контенту направим трубы. Окей. Не-не-не-не-не, иди на... А, Рыганок, это просто гроши, что на земле валяются. Ну что, будешь блакитную, червоную робить, что будешь робить? Могильщик. А что это значит? Стою, гляжу в монитор, чую, двери отчиняются. Мгм. И все, оттягнул. А де себе забили? А это тёж. У лаборатории. А, ну, Блять, ну не. 1, 3, 4, 5, 7. Червоный. Холера 1, 3, ты. 4, 5, 7. Так а что робить, дед? Давай червоную трубу 1, 3, 4, 5, 7 треба знести. 1, 3, 4, 5, 7. Да бегите можно просто на гэту синюю, что гэту синюю локацию. Праз яе уже давно добегали б. Серьезно? А, так Один. ладно, там же есть бэкдор. Слухай, я 1, 3, забылся. 5, 7. Я ж нават ведаю, як гэта рабіць. Я тут натисну. Ён можа 1, 3, губляць, карацей, можна ад яго умоўна ставіць. Я трошку побегаў навокал цэнтравой в этой вежы. І ён мяне загубіў і забыўся. Гэта 5. 5, натискай. 1, 3, 7 засталося. А, яны не па шажде? У любым... Не, ну иди ты нахер. Тим більше, що Ну я там вокол крутиться. Хлопці, я зараз саліўся респауни нам. Шкода. Один натискался? Ні, Натискаю. засталося 3, 7. Логично. Пу-пу-пу. Так, я знайшов 2 зброї. Я А, могу во. Мне написало, Вернулся. что теперь его можно забить. к вам. Можно забить. Ну, иди ты нахер. Там картошка, я будь, подається. Ну, говнюк. Жах який. Який жах. 7 натискалось? Ні, Натискаю. Так, а де? Ну, ви... Ага. А там же все ж таки гэта там engine, так? Там же небяспечна легче. так. Я не пойду туда, я пойду в обход. Те вы ко мне подойдите. Что мы забили? Треба проконтролювати, як там у нас справи. Бо ніби ми все натиснули. Ну, треба зустрітися всім разом. Угу. У тебе тільки лазер поки що, так? У меня лазер и вогнепальне, но я не думаю, що я якимось чином допоможе. Я поспробую, коли что. Вогнепальне допоможе. Та вона допомагала минулий раз. Що за це за тупічок? А, на червоний. Engine Bay. На червоний ще 3 зосталася. А, холера. Добре, 1, пойду 2, 4, пошукаю. 5, 7. Давай. Я вас чекаю, покуль гэты engine запрацює. Того боку. 1, 2, 4, 5, 7. Ну, коли что, у нас еще целый респаун застаўся, то бок можна не спяшацца. А, до речі, у сутарэнні я бачу, ён зараз там. Ён прыляцеў до гэтых трубаў. Так. Ну, то Таму ёсць поспробуємо імёна, що його я зараз збити. памру. Блакитно. І.
Крышка до руки. Не, пайшоў. Так, 2. Один. Так, 2, 4, 5, 7. О, я чую, я недзе побач са мною. Смачно есці. Чиняйте худшей. Цярпенне. Шукаю жоўтаму унутры 10. Ліхтарик амаль скончыўся. Есть. Фрост забрал. Ты пошухна. Меня еще с камень взяла, пинганула, и я вынику под промень потрапил. Не. Мгм. Алера. Так. Дороги, ну. О, семерку не знайшов. Добре. 7 націскалася. Не-не-не, я на блакитной. Или что тут у меня не на семерце есть шотган? А вы не на энджине? А, Не-не-не. Ну, і на енджині так, але покуль займаємося трубами. Оббувши. я просто уже всередине энджина. Ой, хто бачив. Ой, Ти не Таня. вийдеш. Грель, это ты? А, вон, наш Так, я здоров. Есть тройка. На тебе ваніпальну. Дякую. 2 нем. Так. Ну, у меня не фрост, ну. Будем микс. Керуем температуры отрымляется. Можна поколь поглядеть на новоколлі. Ну що, дід натиснув? Нема, слухай, знайти не можу видати труби. Нота? Ні, так я натиснув. Зробити шашлыки не видно. Так, А6, блакитная труба. А, і ще Так, две, блакитна труба. две. некая. Так, я на синій поки що знайшов тільки одну. Можеш поглядеть на комп'ютері, що там що такое? Зараз. Так, компухтер. Синяя. Ти То, що ти зелене? бачив? Ти бачив тут? Що? Червоне 2, 4, 5. Грошики поклали, гляди. Червоне все добре. Ти знаєш, що бери? Я вже і так налутив. Це червона відзнака. 2, Так, 4, 5. 24. Коли одна рыска, это отрымливается 5. Коли две рыски, это 10. Коли 3 рыски, Доляри міняєте, а що там 15. відбувається? На індикаторах, де гроші. Ой, давай. ой, ще ось валяються. Вот у тебя ще ось гляди. Я ще 2 і 5. Та, і ще 2 грошика треба. Ми ж хлопцям можемо двері відчинити тут всередині, але я так розумію, там принципове питання, так? Дякую, величезний. Ну, можна було обігти же мільйони. Ну. Мільйони. Так у вас і відчинено тут. Ну, хлопці, здоров. Хто-то біля монітору стоїть, вітанки. О, а чому екстракт працює? Так, ось Торкайся, снайпер. Можна провести. А що, труби дроблять не будеш? Та де ви? А я не ведаў, що тут пройти можна тупо. А на О, что а мы как- гэтыя трубы крутили? А я не знаю. Ну, просто ми вже, ми всередині. Так, то Ми праз інші отсеки пройшли. Я про лабораторію, Всеслав про житловий комплекс, я так Все розумію. забанили. Так, усе ёсць? Ёсць. Трэба толькі выклікаць гэту паскудь сюда. Там есть терминал, и там можно робить экстракт дейта, но он пишет, что error. Ну, Ну, тому що гэта не наша задача зараз. А это же Тут дзеля гвалту пройшли. engine test process. А коли я нажав... не натиснув. трэба.
engine test процесс. Ну ти зараз подорвеш корабель. Да? Бля, Ну, по шваровнику забьем, конечно, но... бля, пробачте, Не, я мы- натиснув. Как подорвать корабель, треба перегрузить руховики по правому и левому боку. Don't Поэтому- increase engine speed написано. Але гэта першы етап, то спачатку тут, а потым уже там каля гаровікоў. Може Може, гэта все ж таки- я його сюди привабить. Во ім'я науки зробимо то, що треба. У ім'я навукі. Мне падаецца, трэба ісці бліжэй да шатла. Мабыць, ён нас там сустрэне. Ну, пайшліце тады. А як? Надзем. Ну, можем А тут мы провести сюди скор весь контроль. этот час шли. Ну нет, вы хотели трубы помацать, вы сказали телеконтенту. Принципове Да, питання. что? Ну. Так, это промацованные жевжики побегли без мяне. Ну мы ж гэтая каманда. Мы ж разам заўсёды. Зараз я вам в сраки настреляю. Знаю могильщика, вот только хотел про гэта вам розповісти. Трэба ісці задам уперад, правда? Не, ну я-то сзади могильщика иду. Да. Ну дзе ён лётае, алё? Во, ён вон тут, ён з вентиляцією, хлопці, допоможіть. Позаду А мяне. дзе ты? Я ззаді, за мною зараз скрочить. Ён вось адкуль мы прыйшлі, там яго... Ой, тут engine, ёпта. Ой, все, мне капцы. А не, Всё, я мы. бягу зараз сюди к вам. Мне на радар ён адзначаны вось у баку энджину, у баку машынеры. А що ён? Не, А у кого? Ну ты самый. так у мяне, ёпта. Струмень. Ага. Бляха, трэба паспець хоць пабачыць яго. Я забыл, что у меня... Не, яшчэ не пробитая. Давай сябраваць. А ты иди, не трэба. Спочатку настраляли, потом давай сябраваць. Ну ляні. Ясика. Не, я все яшчэ пад шытом, трэба энергетычным пакрутам. Прасмажылі яго. Все, бачиш, нема щитов. Да, ну прошпільний Так, жовжик. а где набойчики? Набоечки трохи далей. У бок шатла. Так, я пайшоў так само. Я могу, конечно, его прогреть, но это навряд ці дапаможа. Він що, за мной бежить? Не-не-не, каля мяне. Вау! Ён Так, вырубіў зараз вельмі святло. асцярожна, бо рэспы не працуюць. А, святло. А, дык чакайце, это трэба выключаць. І ж памятаеце, ён адключаў і аўтаматычна не ўключыцца. Побегли наверх. У мяне толькі одна капсула засталася. Калі вы яго будуць шчыты, будзе кепска. Але мне падаецца, у яго не было шчытаў, правда? Калі ён Ну, мажліва, ён іх аднавіць, і трэба будзе нанова актываваць. І, дарэчы, ён павінен будзе заспаўніцца для ўключальніка святла. Ён за табой. За табой гэта за кім? Ой-ой-ой-ой. Куснуў. Кусь за Беларусь, бля, хамуха. Ау! Ён... Не вельмі Боже, удячны. що за шипіто? Він за кимсь гоніться, я за ним гонюся, щоб подморозить трохи, заповорить. Скубі-дубі-ду. Ён на мяне пакрыўдзіўся занадта моцна. Ей-ей. Так, набойчики Ау. скончились, всё. Ай! Ай! Пусти! Пусть лобачок. Ай! Слушай, нам треба отсюда вийти. Бука джерля. Да, беріть ось там, ПП, усе треба. Лікуватися треба.
Куды все пошли? А, божуха, я его на себе. Паучок, усё, ты теперь сам там. Зараз будзе... А, ён мяне заціснуў. Зараз будзе апошні рэспаун выкарыстаны. Дзе гэта армары? Ёсць? Вось Побач тут. Ну, ты слушно идешь. Ён ідзе. Ты ж странника. Ён таксама хоча набоїв собі ўзяць. Добрая раніца, што у вас тут робіцца? Не ведаю, ён зноў святловую выйп. А ён 2 раза гэта рабіў ці колькі? Ну, нібы так. А, 3? Падаецца, што 3 рабіла. Ну, вы ведаеце, ён там зараз гуляў. Да. А, цяпер грошы не выпадаюць, калі цябе забіваюць? Што гэта? А, божухна, ён бяжыць за мной. Ратуйце. Всё? У біду. Не ведаю, хто мяне падпаліў, робот ці каточак. Я не подпаливаю, я наоборот. Охолоджую. Каб не болело. Ваши шпаркі не... Лёдик приклав. Так, ён ж даволі скочыць хуценька. Я чисто з пістолетом, як клінти. Ой-ой-ой-ой. Чакай, бягу. Что, теперь ён утякае? Ну що ж нікого. Тут шмаляў. Ой. О, а яму уже благо, бачиш? Ковбасило зараз. Локдаун. Во пошел. Побег кудись. У нас Всё. і няма респаунів, там у той, що респауни відключилися, і не страшно. Можна Леешь. заїкатися, що настільки не страшно. Не страшно. Так, у мене, калі што, 6 куль тільки засталося. Было бы добре мабуть. ще поглядеть на здоров'я. Ну, де У ён? мене три обойми у пістолеті. Здоровье на одного засталося. Уже не на 3 дні нема. навіть. Все, ні на кого не засталося, може треба йти у бок, де все ще. Шаттл Бей, давай ближай туди, там була, на увоході. Мгм. Треба промацовувати тривалість, тому що я зовсім повольно бігаю. Ось тут. Зовсім недовго. А о, можна полікуватися. Можна. Лепш стало? Ні. Траніков хочу. 99%. Кусінув і одразу ульта. Так. У Папая Надеюсь. був шпінат, у нас є драники. Где гэтая пачвара? Такая смелая была только что. О, бежит. Блин, да выпусти меня! А, усё? Забили. Все, Він живий. Туди. Задушили. зашпуляли. Все. Місія Навіть скончена. трофеїв не зосталося. Всё, зброю з собою забирайте. Ні, вже нічого не дадуть нам. Що там нас одразу навіть Так. телепортнули. Ну. Ну, каб час не гублять. Ну что, апошнюю миссию берем забойствовать и знищение базы. Дякую. Навіть не ведаю.
Ну, мы, дарэчы, один раз толькі выканалі забойства, знішчэнне базы, і толькі дзякуючы таму, што я ў ахвяру быў прынесены. Ну, Фрэдлі Дэмэдж. утек один каточек. Так, уцёк толькі каточак тады. А хто яшчэ? Давайте ўсё-таки Вядома, яшчэ каточак уцёк. паспрабуем кого знішчыць, бо у мяне, падаецца, мы ніколі не знішчалі медузу. Было такое, памятаеце? Ну то про гажунку? А, так, прыгажоньку. І бабуську гэтую. Як ты называеш бабульку? То бок дзве пашвары у нас яшчэ ні на разу не атрымлівала знішчыць. Карацей, хлопцаў цягне да тэнтакляў. Разумею. Гэтае мы любім. Так, вы пакуль тут мацуецеся, я пойду возьму Трэба місію. прамацавацца. Апгрейд, стаміна. Трошки. Не, мне не хапае. Не танная. Окей, і ліхтарик яшчэ. На апошнюю броньку мне не хапае. Ну, дорогая, 10 касиков. Так. Damage reduction. Ну, треба додавати яшчэ нейкія апгрейды, щось яшчэ рабіць такого кшталту. Ну, кудись ж грошы збіраць, щось паляпшаць. Які сіт. Саджуся. Так, що у нас там сёння? Destination, карабелі, location, тудема-сюдема. Вось на гэтым пачатковым экране пісалі там падрабязнасці усялякі, там що трэба зрабіць. Брифінг. Брифінг ідзе толькі ў цэнтральнай комнаце, дзе мы там электрычнасць падрываем. Ну, хоть не брейхинг. От слова брехать. Metalcore. Так, Святослав, то што там? Зноў Всё уже брали же? Новае адзенне? Ці што? Ну. Так, думаю, прибрать трохи все штосьці. Фразуру змяніць. To apply. Yes. Мне хапіла палепшыць один раз ліхтарик, один раз стаміну. Можа зараз трошки лепш будзе. Добра, калі грошай не хапае на ўсё, так? На што хапіла, на тое вытраціў. Ну, Прыгожую сцэну зрабілі, правда? Ну, так. У агульным чаце вісіць гэта ўсё паведамленне пра шашлыкі. Можа хтосьці напіша яшчэ што-нибудь, чтоб я гэтага не бачыў. пішыце пра дранікі. Есці хочаш. А яшчэ пра хінкалі напішыце. Пра піцу можна напісаць. А, я не ведаю. Калі гэта Ты купить зейку туду? хтосьці Які арбату жах. з хлебам есці. Я думаў, Ну так. згадаць цепелін, Так и хлеб. Эх, Лёха, пачвары ты такая. Лёха дапамагае, каб захлынуўся слінкаю. Лёха выправіў все памылкі. жарэм штосьці зялёнае. Не памылкі, я б напісаў на беларускай. Ну што, пойдем глядзець, што ж у нас там за пашварына. А пистолетов нема. Да, з голымі рукамі. Так, уже гэта дулам паміж булак не засунеш. Што гэта можа быць тады, чакай. Не абавязкова ж дула засоўваць. Ты ж разумееш? Не разумею. Не хочу. Магільшчык спрактыкаваны, які ты паглядзіш досведам. Прынамсі, можна яшчэ рукой скарыстацца. Ой. І выкарыстаць як у Muppet Show, правда? Ну, прыблізна. Так, а мы зноўку пайшлі проста за тым, хто не ведае, куды ісці. Не, я грошыкі Не, якраз таки ведаю. Тут грошыкаў чамусьці больш, чым звычайна было. Насыпалі.
Это compensation. За Ага. покуты. За руку. Головы няма. Ну, карацей, вось гэты крабік, я так разумею. За покуты. Медуза. Без Ну. головы, калі без головы. Угу. Для я Слухай, поназбирал. сапраўды так. Так, але тое, што зброю няма, гэта кепска, трэба браць зброю. А ты памятаеш, на што яна рэагуе? На ўсё падаецца? Ох, не памятаю, вось, але чым яе абязброіваць? Машинеры, карацей, те самае. Просто электрычнасць. Так. Так, мы зноўку забіваем. І мы будзем забіваць тую, якую-то мінулы раз ліхтарыкам у вочка свяціў. Дякую, що вас напишу там Забивай, такое. пакуль Ладно, потім скончу. погляжу. Дякую. Что там? Яно побач со мной. А, так, Падаецца, это трэба яна. ісці у лабараторыю за лазерам. У Яна лабараторыі... раскрыжаванне. Вы капсулу не забыліся ўзяць? Не, яшчэ не было магчымасці, дарэчы. По вентыляцыі там грукае, вы глядзіце на вентыляцыю. Чую, так. А, докладная же вентиляции, божухна. Ну як так? Ты що, ну ж Alien Isolation, мусіш гэтае самае, мусіць адкласціся ў галаве на конт вентыляцыю, Просто нет? Опа-на. Я люблю сам сидеть у Яна вентиляции. полезла. Ага. Я люблю сам сидеть в вентиляции. Ну так. Ну, пачвары таксама любяць, можна там сядзець з імі разам. Чаму б і не? Тесно. И полить. Так, 2, 3, 4, 5, 6. Ты ў машинера пайшоў? Мгм. А я в лабораторию. Вы все капсулы себе зарабили? Я натиснул так. Все добре. То гэта галоўная цель гэтай гульні. Галоўная мэта. Так а куды нам зараз? Так, 3, 4, 5. Я пакуль зачынюся, у мяне капсулы няма. Я пачакаю, пакуль хтосьці вас запішыць, што яна каля яго знаходзіцца. Капсула? Угу. Дзесьці по дорозе было. О, значит, Ну, каля машины Ішоў драбаш. Нагадайце, хто за чым пайшоў? Шаграйль, я пайшоў у машинера. Ну, як заўсёды за Фростом. Я просто пошел в лабораторию. У Я лабараторыю. не А за ты? шерсть. Всеслав? Я пачаў браць гэтыя карткі, каб адчыніць і как як Добра. нармальны чалавек прайсці. У лабараторыі вагнемёт. У гэтых картках... Бля, яна ў мяне? Там лазер. Гэта все трэба. Блять, яна у мяне. Ну не крути мне голову, ну ёбаный, ну падла, ну не! Не дайте! Скошана? Да ну! Это мне грызе нават не з'ядаю, я просто не дае прайсці, б'е. Вам калі трэба, у меня две зброі ёсць. Ну, было б неблаго. Вядома, трэба. Ты што? Ну такая гэта... Человек обороняться. Прыходзьце ў госцікі. Хвосцікі. Гости. Так, две блакитных, зеленая, оранжевая. Пе. Куль не одну. Так. Слухай, я картку знайшов у столовці. О, Побач. это моя Мне здається, нема. была. Я... О, знайшов. Першу картку знайшов. Нарешті. А борщ любиш? Що, кричай, треба хавати чат тичу кудись і не глядіть туди. Ну, мне Увогуле. тяжко что-то казать, бо слюною поперхнувся вже. Захлебнувся. О, гості. Хтось там гризе, яка гості. Регана добре склала. Ага. Так, яна каля мяне зараз тапотала. Я тільки дві знайшов карти. Ну я хутчэй Не стригернуся на згушонку. Ну, каточек там уже. А, то бок ты узгадываешь гэтыя школьныя арэшкі са згушчонкай.
О, чому ж? Не, в Фоксі там просто закинули яшчэ згущёнка, казінакі, эфір. Крысей суцэльнае знішчэнне адусюль ідзе. Дзяўчынкі на уроках працы рабілі вось гэтую арэшкі. Таму згадваецца як школьная. Так, я сваю картку уставіў. Але яна недзе тут каля мяне, слухай, бадзяецца. Бургеры, да за шо? Бяжы, я тебе дам что-нибудь по... Чаго можна пашмаляць? Драбаш ёсць? Бо я на драбаш Я зрабіў благого. У меня есть 3 картки. Колькі там патрэбна? 7? Там 8 патрэбна. 8? 8, так. Так тут у А у гэтым... тебе один драбаш ці 2? Колькі У у меня тебя? 2 зброі, 1 драбаш. Дык, а тебе што, табе не трэба? Бо яна на гэты тырчык, яна не рэагуе. Не, мне падаецца, там ад дамага залежыць. Но я не упэўнены. Ой. Так. Попіць, я забыўся попіць. Ты там апошні, я бачыў, у пакойчык пайшоў апошні, а... О, куда? Бяжы. Ой, я подморозил. Бяжы. На тебе. А ты злева быў там ці не? Слева был. Так, 1, 2, 3, 6, Слева 8. был. А у том крыле мы были? Не, я там не быў. Як он Я за прыйшла? тобой пайшоў. Туда ісці, а мне трэба яшчэ дзесьці под... Я ўставляю карткі, а я пакуль себе прикрыю. Яна тут побач. Рогачовская шарма. Нічога себе. Да яны просто пералічваюць всялякія смаколікі, каб пяточки тут захлынула сліна і не гуляў. 2, 3, 6, 8. Пельмени, небось, жруць. Пельмені куди? гэта дома. Не, я не сыты, ніхера. Тым ты На справа. мой іншы бок. А дзе гэты? Сюды, за мной. Подлячыцца хацеў. Бляха, я уже забыўся, якія там включальнікі, халера. Якая Вот там. Збілі Пусці ўжо. позаду. галоўныя пельмені. Пельмени топ. Да я на ўсё згодны, абы не макароны жыць. Асабліва домашнія. Макар- люблю. Макароны з сосісодамі, гэта студэнцкая, гэта ўсё страва. Студэнцкая харучава. Гэта студэнты першая, па-другое, калі ў жонкі няма настрою. Не, у нас, дарэчы, з жонкай яшчэ перыядычна бывае, што ностальжы па студэнцтву і мы як А шо ў краму, на якія грошы? Нармалёвая страва, калі што. Не ведаю, чаму так людзі да яе ставяцца. Ты ідзі па сваім крыле, па левым, я тут па правым. Я 2 знайшоў уже, сколькі там, я уже забыўся. Мне падабаецца, што яна там тусуецца ў хлапцоў. У мяне адзін. Мяне нават не завітвае. У мяне адзін, так што падаецца гэта ўсё. Все. Ці гэта 8. Я уже, напэўна, там пернаціскаў не тое. Адзін. Мне трэба яшчэ зелёную Не маў на знайсці. смеянне, нема. Что такое мивина? Блин, что такое? Серьезно? Лукшина. Это Анна. Ты скуль, чалавеча. імя дзяўчыны ці ж як? Ну так. Ой, не забивай, я яшчэ пачуў пабегаць. Я не памятаю, в якому... Направо. Яна направо Да. была. Ну я зразумеў, но пакуль што... Ой, О, тут можна закрыцца, і вентыляцыі тут няма, як я разумею. не знаце мівінку пиздец? Да што вы так ужо? Да все мы ведаем. Мы яшчэ её под губу яшчэ заксоўвалі такую. Так. Я нават зараз выкарыстоўваю мівіну для таго, каб суп парабіць. А яе хіба для гэтага выкарыстоўваюць? Я бачу відосы, дзе локшну выкарыстоўваюць. Можа, Усяслав мае на ўвазе прыправу менавіта ад мівіны, а... Так. Ага, зразумела. Ну, мова ідзе аб макаронах прыгатаванні. Лезли ў вентыляцыю, Всеслав.
Поехали. Я думал, ты полез, и тебя тут будут чекать. А ты... Ёсць яшчэ супер студэнцкі рэцэпт, калі бярэш супер танныя пельмені, туды ўкідваеш мівіны і сосісак парэзаць. Ну, Я ўжо быў. это пич Не. богов. Мне подается, І живот. зверху яшчэ мазікам Давай. паліць. Да хоть проехал. А ведаеце, што лепш за ўсё рабіць з мівіны і таму падобных рэчаў? Салата добра атрымліваецца, калі памідары ёсць. О, треба буде паспрабаваць. Ты не рабіў? Ну, я, звычайна, просто беру, калі памідорны салат з гэтым з перчыкам і солькі, і мне Соль, ну, всё. і все. А ты возьми, карацей, одну ці две упаковкі гэтай мівінкі, потым... Стой. Тут няма праходу. Ты привіт, срачка ревіна. О, бля. Нам трэба неяк налево адсюль. Так, я фроз знайшоў. У мяне яшчэ дзве вогнепальныя, а тут яшчэ электрычная зброя. Калі камусь трэба. Супер тайные пельмени. Пельмени, ці привіт срачка і рыгачка на тымчым. Ну, галоўнае, каб было смачна. А каб ты пасля гэтага быў здаровы, пра гэтыя гаворкі не... Ну потым дупе не смачна. Гэта наступная тэма для наступнага стрима. Як жыць пасля таго, як з'еў гэта. А, яна побач са мной. О, дзякуй Богу. То можа Капеняка спакойней. прыбегла да мяне. Усё, налево, Всеслав. Да. У нас ёсць лазер. Нам засталася толькі що гэта вогнемёт. Ну, нарэшце. Тут здесь Ау. еще гроши раскиданы. Иди в сроку! О, Ну, ладно, энергетичную зброю я не бачу сенсу. Ну, Так не, або пойдем вытягнув. сюда. Не. Куды? Сюда. Дык гэта ж машинеры. Нам до магільшчыка трэба лабараторію. А мы не будем бось брать, там ось Фрост бегает, это Шагрель там, так, не? Ну так, я тут Ідем. тусую. Добре. Нам до магільшчыка трэба. Жить як плян. иди в сроку! Ау, ау, ау! Все, меня загрызли. Не. Так, її ну, трошки електрикова я стріляла, узяв. Але А ти Конечно, брав зброю конечно. чи ні? зараз тут така. Магільшчик, ти брав зброю чи ні? Я знайшов вінтовочку. У мяне там Лазерная. пісталет-кулямёт пад яго месца няма. Або я возьму пісталет-кулямёт, або скідаю те саме. Ну, машинер ніхто не будзе до мяне заходзіць. А чому написано find a weapon to kill the target, і ми ще не знайшли, так? Зброю, яка нам потрібна. Нам патрэбна вогнемёт. Я упэўнены ў гэтым. І калі ў нас Я будзе ж не лазер памятаю, дзе. вогнемёт, яно зрэагуе. А нельга її просто забити. Не. Триггер патрэбны. Яна паўзае тут у мяне. То бок прыходзьце. Я... А огнемёт, напэўна, у лабараторыі быў, ці як? Так, у лабараторыі быў. Ага. Толькі трэба неяк было прайсці праз гэты Ага, а праз машинеры уже не патрапіць там, да. Чакай, не вытрачай. Мне трэба армора ёсць у нас такая ці не? Так, он калісьці сюди і зігзагам. Там є армор. Все, я Зігзагом. закрыўся. Чакаем хлопцаў. Яна тут вакол мяне зараз будзе соўкацца. Яна тут у мяне раптам, калі цікавіць. О, я чую цябе. Это дубальтовачка пайшла. Так, мне патрэбна армора, алё. Я вяртаюся туды. Яно збегла. Да. Трэба знайсці яшчэ зялёную колбу, каб уставіць туды. Я там частку сабраў, яшчэ зялёную трэба. Яна у мяне. Выдатна.
Не, загубила меня. Ну ладно. Бо не. Ну я красиво у лаборатории. А, во, я у лаборатории до вас стягнул. Хе-хе-хе. О, Лепус, танчики дякую за рейдерам. Як пишуть танки? О, як. Танки Дякую, пан лепусі. Лепус. Да. Яна вельмі хутка уцякла ад Фроста. Нас тут доганялки. Брони меня, Так, кому цікава, ось це енергетичне. Я тут увогуле яшчэ що знайшов. Ось таку зброю знайшов. І ось таку я О, дякую, знайшов. пилишку форсом до руки. І ось яшчэ я знайшов. Не халер себе ты поназбирал. Ну, пістолет кулемет я так само знаходив, это що? Все, нема роздавати боль. Хто тут? Чую. Танчики порубаю, танчики очпотейта. Витанки, Всем щиро хлопцы, вітаночки. Їх витанки, ветеранів. шутки. Это я Так. заберу себе. Бо у меня ніяка нема. Так що я А, так ви там зелений шукаєте? Так, треба ще Так, а зелену знайти. подобрали вогнемет чи ні? У кого вогнемет? Та ні. Тут не зрозуміло, як ти його потрапить, там зачинений у волі. Ну, тому що треба відчинити двері спочатку. А, ну так. Так, Не а то хочеш так пару. уставив зеленую, ти казав, зеленый не хапає тільки. Не, Шукай. боже, ну ви тут. Я тільки там машини рискончив, розібрався. І тут я ще працювати вимушають у лабораторії. Що ж таке? Знову працювати. Ну, Може ти знову каточок, працювати. може ти конь. Так, пройшли спаржу більше не буде. Мгм. А чому Найн Ревенс не чогось уствічив з вами? Ну, не у Тугезера. А, Ну, всё. потому що у Найна Ревенса до халери слабий компухтор. Технічне обмежування, давайте так, коротко. Так, калі всі гэты, як то, зробять Сягну зеленую. пану магільчику подарунок і купить йому абсталявання, тоді буде і... Збираю донат гол $1000 на компухтор. 1000 тебе хлопець? На А відеокарту? кольки треба? І він здать з гэты, і потім там, ну, той на... Зараз з оперативочкою той, это пригода. Зараз Мгм. же ж трындец. Я так само хотів додати, що з коштами на оперативку гэта літерально на 16 Дякую вам, гігабайт. шеві аматори. Величезне Да. дякую. Пан Аматори тут ні при чим, а ось професіонал, там нема нічого. А, зелену тягнете, все. Все, давай, вставляй, я зараз запущу. Чекай. Пан Лепус каже, що за 2000 треба. Окей, 2000. тоді збираю 2. Кошти виросли. Так, кольки у нас тут на білтвічі ком'юніті? 100 чоловік. Так, робимо $20. по $20 всі. Ля, В око я спалив. Сквозь стіни летять пулі, я навіть не ведав. Вячеслав, що ти хочеш зробити зараз? Я нічого, я просто питаюся знайти... Магічний сюрприз рихтуєш, ти що? Нема стільки грошей у мені. На жаль. Нельзя. Вітання. Ну, добре, пане. А, по одному. поспішався. Можна ну зайти ладно. всім разом, але треба оперативно. А йома, тут інші прем'яніки. Ох ти ж, Кожний подивись. кожному. По 20. У кожного буде новий комп'ютер, цудовний план. Ну, тоді гэта фонд уже мне атрымліваецца. У фонд кидаем, і кому потрібно более, Хто там тому і працює? купляємо. Комп'ютер, точку. Ну ладно, сиди. Все, А! бачите? Я прогрузив. Бля, а як що вийшти? Жах. А назад іди през двері, ні? Не, прошли не вийти. Все, набрав. Куди? Побегла. Горить добре.
Так, у кого Я якая зброя? змажу. Хто звичайний? Мне энергетичная, звичайний. вогнепальная. Ну, тримайте тоді вогнемет, я буду далі морозить. В армори Где у посходить. кого? Ну ось я Мне скинув вогнемет. электричество лежить. скоротей. Все. Ну то ходім ближэй до нейкага цэнтра, дзе будзе До хаты пошли. Куда вы? Куда вы? Ну погнали. зачынена. Ну, у інший И бок. сюда, и сюда. Все, я бегу за каточком, ён ведае заўсёды дарогу домой. Бля. А, Ну, ведає, але... Шесть! Смалец. Ну добре, що ви не знайшли. Хто такой? Ого. Ух. Як яна добра смаліцца, ты паглядзі, прыгожа. Ну. Так треба вот подобрать там, где наш... Каточак, где тут что типа шапіка? точку. А, у него 2 зброї було. Ну, у мяне там СМГ... Ой, Assault Rifle і Frost Gun був. Ну все, мы забрали все. Угу. Короче, до тебе. Я проверю. І колькість набоїв проверю. Да, коммерційно. Господарчий. Коммерційно орієнтований каточок. Ой, я тільки що бачив його, десь він Ну. там був. Во-во. А, ось тобі Ага. раз, Так, а ось тобі 2. дякую. Треба було Десь ти половити. тут- Чекай, это СМГ, это не то, это не Assault Rifle. Наебать хотели. Хтось ці Да ё-моё, не то. Все, больше нічого немає, не можу нічого. А кто Assault Rifle забрал? Хто-то світ. Я забрал. Ладно, Я забрал. ладно. Не отдам. Да я все, буду за СМГ, кажется. Так завсёди відбувається. А вы набою все взяли? Зараз я схоплю. Не, я пакуль што не вытрашу гэта, я не буду браць набоі. Гроши экономишь. Ну, вядома. Да. Гэта за гроши? Так, хілянне А я і больше не буду набойчык за користатися грошы. набоями. Як тут руками бить? А можна вярнуць. Виглядає свинцом. Чуєш, стоїть така станція прийняття крові. Подвесився і такой фармиш. Чому б і ні? Добра ідея. Побач її нема, чекаємо. Походите кто-нибудь под вентиляцией. Я надеюсь, недалеко тут решила. Ну у мене ж радар, я бачу, що Дякую, є знарочно нема. використовуєш зефірчики. Зараз без, конечно, пельмешей. Блин, калі было б гэта Channel Point пельмяши, гэта ж увогуле там смачна. От, здається, у Тоді були драніки в якості channel поінтів. Угу. Альбо з кимось збито. У когось докладно були драніки. Дранішки? Так, у когось докладно були драники. Може, А, мені? у гэта сама. А де? А У куди? Гомзика. А хто? Хто? Ну, чекаємо гостів. Працюю? А, бойс мод працює, добре. Гости. О, знов чувать було. Десь. З того боку. Хто тут? Та-та-та-та. Я пошпуляв у повітря, може я не А, почув. так я і думав. Ну, могу вас пошпулять. Може я реагую на кров. Так я и думал, что нас все пошпуляешь. Тут мне здається, хтось завсёди подкладе гроші, ось біжите тут. Яга это хлопці перекрутили. Чим тут займаєшся? Нешта не йогою допіраване. займався. Яка дупа там. Максима Драники, коли что? Ну, Максима Драники. Ага. А коли 2 разом ось покласти, что будет? І тую, і тую.
Мяне больш цікавіць, калі будзеш Адна, трымаць у руках. Нейтралізуе і ўсё, нічога не будзе. Не, нічога не было, я нічога не бачу. Нічога не адбылося. Прыгажосць. Жесть. Ну то дзе? Чым можна зачыніцца вось тут, напрыклад. А можа прышпіл канкрэтна гэтай монстры ў тым, што яна, калі на яе паляванне пачынае хавацца? А яны ўсе так, ведаеш? Мгм. Мы прывіда тое самае сцежалі, я памятаю, паўгадзіны амаль што. Вось я ее бачу на этом самым. Тут вось Спереду? яна побач. Ну, гукі адчулі шлі, жгукі выдае. Дабаецца і гэта лабараторыя. Ну. На О, брамку. тут шляхта прийшла. Ти бачив, І дід каже, Максим? гроші принесли, дякую великі. Нічого собі. Дякую, що Дякую за підтримали. підтримочку. Так. Але мені подається, ми збирали гроші могильщику. Вибачай. Ні, ну ми это. Ми ж потім, коли хтось Потім загибається, проставишься. загинає тут, одразу там можна ж поміж усіми. Розпіловать, ну. Ну, Ага. Яно соўкаецца по вентиляции и не спяшаецца вылазить. Та просто не то, що не спішається, но не хоче. не хочеш, щоб я потрапив на масаж сьогодні? Закликаємо. А яна така каже, він же станне безплатний, чи що тобі? Ще раз возьмеш. Так, я пойду до этого, до капітанського. Яна ось літаральна надо мной зараз. Во, ось яна, нарэшце. Пошли, Ні хлопці. халеры не бачу. Куди? Збегла. Так, ну що, Трошки а тут була, настроєна. до речі, у нас армори чи ні? М, Армары хутчэй за ўсё паўсюль. Ну, тут можна прабегчы. Прямо налево. Угу. Праз гідропонку у правому боку. Ось вона тут. А, ви в інший бок пішли. Яна побач зараз тутака, вось тутака яна непасрэдна зараз Де, побач со мною, з тобою? побач са мною, над нами. Во! Халера ж не бачна яшчэ. Всё? Набиваюся. Чекай. Треба упевнитися. Живая яшчэ. Лупашем. Того это такі? Лера. Так, я За- побуся. занавеси Возьму темні. ще раз. Ой, кавалочок якийсь. Не треба Как не вертатися панікуватися. сюди. Могильщик, подрубай радар, де вона? Зараз я лікуюся. Ну, радар Десь файна далеко штука. адбегла. Далеко? Адбегла далёка, чакаем. Але в який бок? Вонь в той, куди я гляджу зараз. Бо я не бачу тебе, де ти. А вось. 8. Гляджу строга на яе. Яна далёка адышла. А яна глядзіць строга на цябе за Там сцэну. машинери, альбо лабораторія. Сувора. Так, то ми зараз. Так, а Ну, ви речі, куди з гэтым сканером яно добре. Ось. Такі випадки, коли велика мапа. А ви куди пайшлі? Ведаю. Ми пойшли у той бок, ти. Пішли? А, пайшлі шукаць прыгод без мяне. Так яна в гэтым увогуле. Ну, Так, правильно так, кинув, яна ти можеш, десь так? ось сюди яна пашла. Во-во-во, ось зараз вонь туди. Зараз кокне. Калі роўна, то там трэба разблаковваць з іншага боку. Набліжаецца, ідзе сюди. А, о, Ось тут зараз, може гэта скокне зараз. Так, так, Ідзе, зараз ідзе, тут ідзе. зваліцца. Яна зліва подається. Куди? Ну шить! Ну, Говня. в сенсі. Цяпер сюди пабегла. Давай. Карацей, пабегла туди, адкуль мы прыйшлі. Разам усе заходзім.
Каточек просто, ну, ніяк не може з команди. Бля! Ой, будь себе вирятували. Собака смердючая. Ой, да, она заеншала, ну Я кольки думал, как можно. кого-то забило. Ну я на голову ровно наскочила. Комусь. В гэты бок ідзем сюды. Идем. Села на твар. Пошла карацей вон туды у оранжерею. И запахло селедкой. А наближается сюды, наближается. Пашем, пашем. Смаженная. Шашлыки. Ёсть. О, А, і все? наковалки, наковалки. Вытягиваем. Ой. Ну-ка, сфотай меня. Сфотай. Все, подошли, сфоткали. Ух, я нават не помер. Шикарно. Віншою, перший раз ми її забили. Щось вона не складана вивода. Збирав грошикаў, дискаў. Ну, за диск дають, до речі, 100 кредитів, не так уже шмат. На лухта. Ну. І кольки мені Friendly Fire було з Один вогнеметом раз цікаво. партнер. Мені 56. 6 настраляв. Ой, на 100 кредитів. О, 200 5000. диск. Я задоволений. О, Нормально, 500. нормально. Ну, так я больше усіх заробив тут. Дик ми на 100% виконали кожну місію, розумієте? Перший раз у житті таке. Мальці. Ну, усе на месцы ўжо спазніўся на масаж, таму няма сэнсу. Не, ну мы ровно у час. Короче, по червона риса. Я нават смогу яшчэ пайсці і пасікаць. Добренько, мне блага пастралялі, я нават паглядзеў на нейкага монстра незнаёмага. Гэты роботик прышпільны быў. Сподобався? Самый складаны, птиц. Ну так, так. доволі таки Ну, не паскудненькі. ведаю, я яго з пісталета забіў. Не, я не складаны, калі яго збіваць, але калі ты нешта там крадзеш, то дадзеныя ці падрываеш базу, там яго ж ніяк Ты зброю не маеш, ну, ён Ну. тебе ганяе па ўсёй мапе. Всё, Плугіс, да. вітаю. Як яка менавіта ці як? Яка species unknown. Як цудоўна. Але яна пакуль у такім вельмі раннім доступу. Ну, з іншага гэта Адна добра, бо мапа. ўсё ж таки будзе контент дадавацца. Мгм. Але вялікая. Яна ж Ну, ж выпадковыя хоча заданні, не выпадковыя ведаецца. пачвары. Калі жадаеце пачакаць, гэта як то кажуць, схадзі ў армуху 2 гады вяртайся і вось новы контент. Ну. Як калісьці з тэрмінатарам было. Так, вы яшчэ будете тут Час. падмацоўвацца ці штосьці падобнае, ці разыходзімся? Я прамацаваўся. Ну, я Можна цього. броньку ўжо набыў. У мяне яшчэ 2000, можа ліхтар набуду. Что, броня максимум, далі ліхтар, і ўсё, прамацаванне скончылася. Ну, все, я готов. Коўдам. Давайте. Тады дзякую вам велічэзны. Дзякую за кампанію, нармалёва пабегалі. Ёсць троху такое. Усё. Трэба, можа, на падвышную складанасць наступным разам будзе. Ну, я думаю, што мы пачнем разміначна мы пачнем з зялёнага ўзроўню і ўжо другія 2 місіі мы будзем жоўтымі. Добра? Там паглядзім, як яно атрымаецца. Так, Усё. Яшчэ раз Всё. дзякуй. дзякуй Так, усім. вам Дякую. будзе стрыміць, Побачення. таму добрага стрыму. Так, пакуль Так. хлопцы. Я Дзякую буду гледачам, што паправляць. былі, всем адпачываць. Побачэнне. Вырубаюся. Так, з Дискорду ад'яднаўся, адлучыўся. Цяпер трэба падумаць, што далей рабіць. Ну, вядома, я адыду зноў. Пакуль буду думаць.
І побачимо. Ну, ось у тим то і справа, що покуль не зрозуміло. Ці далі герою, ці може собратися кудись ще. Може там які рипи, леталки, я не ведаю. Треба ось довідатися. Позапитую. Ось. Перепиночок. 5. І хутко буду. Ой. Ой, ну ладно. Гру замовити. Ну там же ж... Що ж таки за кошти? А що у тебе на думках, Спанпоп? Що ще треба улічувати, що у мене місце, хоча за все може не бути, і це всюди. І ще яку-небудь срань. Щоб ми обмірковувалися. А, в герої далі грати. Не побачимо. Що коли там... Ладно, отойду, поглядим. Ой. Хутко буду. Ну так, я не стоять, я не маю нічого не важить. Ну просто коли буде можливість, може там все ж таки літалку, там, може то повеселі. Ладно, розберемося, все, я дійшов, хутко буду. Дякую ще раз, Максим, за компанію. Ой, той ж собрав за рейд, я просто доходжу. Ось. Так. Так, все, хутко. Stand up. There you go. You were dreaming. What's your name? Well, not even last night's storm could wake you. I heard them say we've reached Morrowind. I'm sure they'll let us go.
Дякую, великий Спанч Боб. Я прийняв. З боку йдемо героїв, а щось воно захрасло. Зараз я все ж таки там какао підзаберу. Зараз буду. Нервний рем, дороги. Хутко буду. Дякую, велике. Дякую за підтримку. Мяу. А що воно не грає? Ладно, хутко буду, розберемось. Ой, і у нас вітаночки. Усё, я на месцы, прабачце за чаканне. Дякую, вялікі. Разгубіўся, дякую, вялікі Спанч Боб за падтрымку, мяу. Ой, божух, на каўбаскі хоць набуду. Шмурны. Дякую. Так, зараз разберемся з алёртам. Так, дзе яно? Ну, я так разумею, кажаш, ісці ў героя, зараз пойдзем. Калі не, тады кажы. Кажи красиво, что идем. Так, где там? Угу, так, цудовно. Дякую, великий підтримку. Зараз пойдем. Так, а где? Лордс. Загрузить. Не. Donate music. Перезагрузить. Нет, не хочешь? Цікаво. Так. Повторити донат. Живо сповіщення. О.
То бок яно не згенеравала? Ці што? Яно просто 000. Так, створити веселу пісеньку про кота. Замовлення музики. Во. Особно можна включити. Мур-мур. До речі, так, ну і у нас завітався ж. Дякую за битік, дякую за підтримку. Гарно бачить, як справа. Дякую, дякую тільки за підтримку. Мяу. Так, запускаю герою, а для цяпер пытання, як прыбраць вось гэта тое, што праграецца. Бо мне давялося ўключыць асобна той трек. Так. Спокойно захоплю героя. Просто перезагрузку границы она не пробирается. Рада такая. І що ж зробити-то, Я, напевно, ведаю. Можна зробити... Зараз я розберуся. Єзарок від таночки. Почастунок на каточку. Ой, ё-моё. Дякую за фоллоу. Сердечно прощаем, таночки. Так. Трэба штосьці караценькае вельмі.
Зараз разберемся. Так, посылание. А где тестование? Плейлист. Фу. Не могу знайти, где тест закинуть. Так, скопировать. Сповіщення, боже, кажется. Напевно, так. Так, ось тестовий донат. Так, сподіваюся, тепер воно виб'є эту херню. І що? Іде? Да що за скам, божухна, я не розумію. Ну ладно, тоді... Ну, видалити отримується. Тільки так. Ой, воно тут у чергу трапляє. Все, прибрав. Божухна, да зачинись сторонка-то. Все здурнело, там лікуй каточок. Так. Ну, ось тоді нарешті притягуємо. Нормально. Так, усё. Так, притягуємо. Що ми тут? Ми йшли до шатра. Плюс яшчэ тут хижина з гэтым, божухна, хатина з заданнем. Так, провести 40 дворфов, каб обмяняць і... Бляха. Я вибачаюсь, Спанч-Боб, я просто яшчэ те самае... Памылки выправляю. Зараз я хутенько тут чыню. Обмяняць і чамусьці у мяне напісана, я хутка выправляю. Так. Навер ворога. Якось так атрымалася. Так. На палачку хапатлівасці. Чаго, каго, куди? Скрипт при виконанні. Йо, такое. Это батька жонки невелишки таки отрывливается. Так. Пропускаем ход. Так, 40 дворфов. Угу. Треба... Ось отсюда их притягнем.
Пры ўсім гэтым роўна 40. Каб не заміналі. Спадзяюся, яны не патрапяць пад гоблінаў рыцараў. Кулі іх дзеяння, бо ж тут же ж у істот ёў пэўны радыус, калі там скончыць ход у жоўтых там, у жоўтай мяжы, цябе нападуць. Істоты, бо істоты могуць хадзіць. Перасоўвацца самі. Так, алтар тактыкі. Эмілію не патрэбны. Будзе ў нас старшы вывучаць тактыку, толькі... Ну ладно. Так, ключнікам. А я ж універсітэты не будаваў. Ой, я дурань. У гэтым сціплым доме жыве стары чарадзей з сваімі 12 жонкамі і 57 дзецьмі. Як столькі людзей жыве ў такім маленькім доме, загадка для вас. Але пасля таго, як чарадзей запрашае вас унутр на гарбату, вы выяўляеце, што унутры значна большым звонку. Як вы гэта зрабілі, пытаецеся вы здзіўлена? Прабачце, але ў чужых руках гэта небяспечная магія. Аднак я вам дам сваю палачку хапатлівасці, калі вы нешта для мяне зробіце. Палачка хапатлівасці, га? Мне можа быць цікава, што вам трэба? Мне патрэбныя войскі, каб абараніць мой дом. Я трохі падумаў пра гэта і думаю, што 40 дворфаў хопіць. Ведаеце, вялікая аркана цяпер абараняе гэтую зямлю, кажаце вы. Вам не варта турбавацца. Вялікая аркана. Я бачыў, як грамадства з'яўляліся і знікалі. Грамадствы. Ну так, грамадство, это так і напісана. Я ніколі не думаў, што гэта магчыма, але я нават бачыў, як разбураецца свет. Таму не, дзякую, я лепей сам пра сябе паклапачуся, настоявы стары чарадзей. Так. Давайте дворфы заскукнуць у нас да войска ў Эмілі і адразу ж іх здадзім. Вы ідзяце з 40 гномамі да... Гномамі! Так, зараз. Паведамленне пры выкананні. Дворфамі да ўваходу. У дзіўны дом старога чарадзея і стукаеце ў іх, але адказу няма. Вы стукаеце зноў і зноў, практычна выбіваючы дзверы, перш чым адкрывае маленькая дзяўчынка. Прывітанне, кажа яна. Прывітанне, твой бацька дома, пытаецеся вы? Яна доўга глядзіць на вас, потым на шэрагі салдат дворфаў, якія стаяць за табой. За вами. Зараз. Тата, тут нізкія мужчыны, потым яна кажа вам. Ведаеце, тата хоча дворфаў, таму што яны вельмі нізкія. Ён хоча пасяліць іх па 4 ў спальні, бо ў нас засталося толькі 10 пакояў. 10? Здзіўляецеся вы. Вы ведалі, што гэты дом усярэдзіне больш, чым звонку, але не настолькі ж. Колькі ж усяго пакояў у гэтай хаціне? Дай падумаць, 101. Перш чым вы паспяваеце адказаць, прыходзіць стары чарадзей і хоча глядзець дворфаў. З намерам. Так, ладно, трэба падправіць тут трошечку. Зараз. Так, пры выкананні. Средний больш, колькі всего пакою. Так. Так, дайце падумаць. 101. Так. З намерам. Где? Не, ну я гэтыя змены яны адразу не ўжывуцца. Мне трэба будзе перазакінуць файлы гульне. А так у мяне вось рэдактор. Я ж гульню, ну гэта ж мой пераклад. Ось, рэдактор мап. Ну, дастаў з файлаў гульне. Пераклаў і сам рэдактор мап, і рэшту гульні, ну як рэшту. Ну, карацей, далей у мяне проста кампанія трэба перакладаць. А тут у нас перакладзеная кампанія, і ўсё адно, бачыш, хібы знаходзяцца. Так, чакай. Так, з намерам. Глядзець дворфаў.
Яны выглядаюць дастаткова моцнымі. Здаецца, гэта справядлівы абмен на мою палачку хапатлівасці. Хочаце абмяняць зараз? Ну, ось, тут рэдактар, дарэчы, значна цікавей, чым у гэтым самым. У-трэціх, бо тут є пераменныя розныя умовы, усялякае такое. Я не памятаю, там, дзе там. Ай, ладно. Ці чакай. Так. Отключить, здесь тут. Послідовність. Ну, десь там є, карацей. Доступ до тих переменных. Так, все, заховал. Вертаемся. Ну, потім мені буде треба перепакувати все, закинути у гульню. Ну, ось. І такого кшталту. Так, обмяняли дворфаў, не тое, каб мне гэтая палачка патрэбна на самой справе. Накладае заклён хапатлівасць. Палачка пачынае кожны бой з 2 ачкамі маны і аднаўляе 2 ачкі маны за раунд. Так, фіолетавы гэта самы шацёр мы наведалі. Наведалі ж? Наведалі. О, смачна есці. А шо на вечарам? Кіно сніданок. Дякую за причастунок, Євнаєч. Мяу. Мяу. Так, облачный палац. А чего мне не хапае? Я замок досі не отбудовал. Так. Ох уж это Гоблин рыцарь. Ой, а тут же золотая копальня. А я не захопил. Ну ладно. Возьмем. Трошечку позднее. Все-таки у нас здесь скарбница еще. Золото подкидать. Так, и покуль я бег, я мог бы уже и палац отбудовать на самой этой справе. Треба станции караванов отбудовать. І ось так само цікава механіка. Можна перекидати войски з одного города ў іншы, з жилищ чистот, ось просто ствараючи каравани. Це зручно. Тузины феникса, ёма. Тузины кошмара, ну это пофиг. Они ж не могут зараз напаскудить. 27, та ты шо ж ты будешь робить? Пу-пу-пу. А подрезать крылы у меня нема. А зараз яны яшчэ накидаюць страху ў гэтай кошмары. Гэта гага. Гэта просто гага. Эмілія не павінна загінаць, то мы паражаем. Так. А я тут шо? Нема нічого. Асаблівасць падмацавання. Вот такое. Так, так и что же с вами робить, Феникс? Трасться на вас. Давайте, коллеги Эмилия, походите, отштурхнем их подали. Будем расстреливать. Мы запаволили джинами их. Ага, так, джины отпочивают. Дивно, чему іншие кошмары не наклали страх. На титанову наклали трос. Ее час покуль летять фениксы. Так, робим ніж повольні, штораем титану яшчэ. Яшчэ пастраляем один ход.
7 джинаў, ах ты ж паскуда. Так, вось, на гэтым ходзе трэба ўжо перакідаць феніксаў зноў на канец поля. Заклёны тут дзейнічаюць, пакуль іх не здымуць. Няма такога, што яны па хадах ідуць. Пэўную колькасць хадоў у залежнасці ад сілы магіі. Это толькі ў трэціх было. Шо, яны ход прапусцілі? Навошта? А шо яны сядзяць? Што? Феніксы здурэлі. Яны проста не ходзяць. Прынялі долю. О, тытана ўжо большым было першапачаткова. О, ця-ця-ця-ця-ця-ця-ця-ця-ця. Што сабе дазваляюць? Мужик, ну як жа джины цярпелі, жах. Колькі мы 14 джинаў згубілі? Майстэрскі бой. Ну, чай, што. Так, Эмілі, экспертны бліжні бой бярэ. Вам здалося, што вы пачулі крык дапамогі аб дапамозе? Так, мех золотом. Я пайшоў файл правіць. Так, дзе там яно? Артефакты. Меч золота. Крик. Об допомозе. Ну, шинули. Сярэдзіна разбурнай хаціны, таму вы хутка пачынаеце расчышчаць завал, але калі вы нарэшце дабраецеся да нізу, выяўляецца, што там нікога няма. Зараз. Толькі мех золата. Дзіўна. Ну што ж, прынамсі вы атрымалі плату за сваю працу. Так, зараз я свой перезахаваю.
Так, добре. Заховав же ж, заховав. Так, все закрив. Теперь... Что это? Посох шаровниста. Зменшая курс заклённого парадку на 50%. Минимальный кошт одного очко маны, займає обіді в руке. Ну, яно, конечно, добре, каб у ёй була магія парадку у добрым стані. А яна ж усяго на 3-м узроўні. Натоўп сялян спыняе вас і просіць быць неперадузятым суддзёй, каб вырашыць спрэчку. Ці сеяце ім зялёныя бабовыя ці шпінат? Рашэнне простае, кажаце вы. Паколькі вы не любіце шпінат, працягвайце, сейце бабовыя. Так, чакай, можа асабіста ці... Ладно, зараз. Бля, гэта таксама артефакты трэба правіць. Не, асабіста трэба дадаць. Я выбачаюсь, вось не гульня атрымліваецца, але ну трэба правіць. Так, так, посох парадку. А ў сэнсе? А ў сэнсе не знойдзена. А, посох шараўністы, ты, ёмы. Поскольку особисто вы шпинат не любите, вы кажете... Так, все эти бабовые, у якасці нагороды адзін сялян дае вам стары посох, які яны выкапалі ў сваім полі, не разумеюць, што гэта посох шараўніцтва. Добра, зараз перарахаваю. Правки, правочки. Треба все ж таки досконалить усё. Так, здалеку вы бачыце, што нейкі дурань прыбіў скрутак да дрэва. Навошта? Калі вы падыходзіце, каб яго зняць, чалавек у плашчы выскоквае з засады і нападае. Вы адразу ж праганяеце злачынцу, крычучы, што яму пашанцавала ўцячы жывому, і вяртаецеся за скруткам. Самацветікі. Гэта нам заўсёды трэба. Ну шо, будем збіраць войскі, напэўна? А гэта што такое? А, яшчэ да прымацавання цягнуў. Я ўжо і забыўся. Ну, што яно не ідзе? О, і дарэчы, у іх артефактики є. Так, ось руде. Зелье. Так, посох шаровниста. Добре, берем.
Меч анёла вы там уже бля. А, не, ўсё добра. Дворскі шчыт 20 абарона ўсім войскам. А гэта 30, яшчэ абарону ад магіі жыцця. Так, дарэчы, станцыі караванаў. А я палац не адбудаваў, да я ж... Мне падалося, я збудаваў, ну як так? Да шо ж такое-то, а? Зараз. Так, а што гэта, троля? А, не, гэта губніца. Добра, ствараем караваны. Што мы тут можам набыць? І, дарэчы, я зноў забыўся золотую капальню захапіць. Зараз зробім. Тут всё набытае. Дар ожиданняў 16 джинаў. Так, імелі сюды перасунем. Колькі там караваны яшчэ будуць? Так, а тут же яшчэ даспехі парадку. Зараз можна забраць. Туман Тачаеўса з'яўляецца дом збройніка, але гэтым разам, калі вы набліжаецеся да дзвярэй, вы бачыце, што браня парадку пустая і ляжыць роўна за дзвярыма. Збройніка нідзе няма, таму браня вашая, калі вы хочаце яе ўзяць. Іх узяць. Павялічвае абарону ў героя ў бліжнім і дальнім баі на 20, таксама дае абарону ад хаосу.
Добренько. Ходим. Шалмира фигачить. А, собрался. Караваны пришли. Зараз... Ага. Это все, что было? О, плюс один джин. Адыграць хуткі будете, не? А, ну норм. Добро. Тут мы не пройдем, трэба сіні шацёр. Гэта пахавальня старажытнага караля. Тут бясспрэчна ёсць штосьці каштоўнае, але вы чулі, што муміі ахоўваюць магілы старажытных валадароў. Ці жадаеце вы рызыкнуць іх праклёнам і зайсці ўсярэдзіну? Вядома ж. Ай, блядь. Теперь дотабался. Ну, так-то я на Эмилия могу накидать сам в ближнем бою. Всего. Это не войска, а кек.
Так, кристальная фигурка. Так, титани чекають. Телепортуємося всередину. Зараз самі позбиваються. Так, захопили Делафилд. Развивать я их уже не буду, напевно. Університет тут будуємо хіба що. Так. Що тут я? Скрытность. Маємості не ведаю. О, синя. Шатер ключникам. Что там имели по досвидам? 5500 досвидам. О, глушальная стрела, та нічого собі. Ці буду відбудовувати, просто я куди все одно витає гроші марнувати. Пофігом. Тут фінал сценария недалеко. Магистрат, магистрат. А що там у нас? Вигнання? До речі, так само заклон, який дозволяє проганяти ілюзії, але подається, ён повну кількість проганяє. Ян. Один. А, так я ж не вивчу яшчэ, а я ўжо гляжу ў кнігі. Логічна, логічна. Так, эту херню наймать не будем. А, новый. Destroys, блять.
Ой, пайшла я, карацей, там править. Spells. Так, ну сам же ж реклам перекладина, описание не перекладина. Даємо. Вигнання. Адзія. А, destroys power hit points. Ага. Фу. Ну тут не только вмещая. Ну ладно, нехай знищає. А гэта чё, нельга даследаваць. Ай, ебать. Чекай. Теодор, фу, я уже подумал, что умер. Ух ты ж, ё-моё. А що він два закльони одразу? Тільки ти джини наклали? Ні. Сенс. Ні, нехай титана зачекають. Тарша доїхав, зрос. Выносим Теодора. Блять, песня мира. Так ты ж падла. А в эту гульню вдвоя не згуляем. А можно так зробить, как не стреляли. Свежее.
Ледяная стрела. Усё. Теж досвіду не отримав. Ну, а я нікого не згубив навіть. Так, майстерський ближній бой. А, чекай, він отримав досвід. Та ти що? Усё, Емілія на максимум у нас. Так, хвилішує атаку я верну герою в ближнім бої, герой так само отримує додаткову атаку в ближнім бої. Ну, гучить смачно, але куди? Або ж... А що мені тоді у другий слот ставить? Ну все, короче, я иду до университета, мне може нічого не шукати. Початкові навики маємо. О, тут уже облачну палацію. Добре. Так, ледяний демон. Месяц. Базовая оборона. Берем, улучшаем. И все, больше ничего вытекало. Неважно, что я, что с кирышками. Так, ворожий замок у той бок. Тут поглядим, может, щось тут на атрибуты буде. З этого боку я, конечно, ресурсы уже подбирал. Бля, только не кажется, что это Соломер. Это Соломер. Не, Соломер, я не готовый с тобой биться. Давай ты пойдешь. Сховайся, а я тут все-таки подоследуюсь. 19 уровень, бля. Не хватило ему до 20-го. Да и хер с ним. Так, это гнезда гарпии уже обрабованные. Клевый десенде уже... Ладно, перейдем в размож, какая разница. Эмилия промысалась, это уже главное. Давай, Солмер, сиди в замку, дай доследовать. Все ж таки треба було туди пробігши. Ладно. А може і не треба.
Ага, шахту забрал. Копальня. Так мы гуляем збольшага. Штосьці трэба правіць час ад часу. Так, ну Тарш уже не павінен ад'ехаць з аднаго наскоку. Так, но мне пажадана зараз, как яны разышліся, не. А, ой, вибачте. О, розмічаю. Але... Та похер. Блять, прилетела же нам. Ну так, важко. Що, неужели нічого немає ще додаткового на атрибути? І на щось подобне? Так, а ти хто? Бойовий маг. Шосту гру. І 8 титану. Забивливості досі нема, на жаль. Мага вознесу. Восемь минус титаны. Добре, що джина не паскуділя. Ну, а майже що. Що, навіть не утікає? Ну, з іншого який сенс. Гарадоў у яго апошняя. І ўсё адно я хутка прыйду ў яго. Экспертная шляхетнасць. А, прырост. Темпер і сопротивление магии. Все. То что? Шляхетность. Оборона в ближнем и дальнем бою на 25. Вырвать штаты. Штрафы больше штаты. Что на мясцовость. Що його по войску? Нічого. А там воно що таке? Про скарби ніякі, які вже мені нахер не треба. Куди пайшов? Ось говна шматок.
Ладно, пошли забьем Солмера. Блять. Не зрос. А, боже, на отрута моцна. 67 магу на кого. Лечення досі нема. Трох станов згубілі, а. Калі я падышла да ягонай камеры, я ўбачыла, як Солмер спакойна ляжыць на нарах, заклаўшы вялізныя рукі за галаву. Ён усміхнуўся мне. Ты ўсё яшчэ тут? Спытала я. У любы момант Солмер мог ператварыцца ў папугая ці подых ветру і проста ўляцець. Дык чаму ж ён не зрабіў гэтага? Я паабяцаў сабе, што калі прайграю, застануся вашым паланёным на 7 дзён. Потым вярнуся да свайго гаспадара. Чаму 7 дзён? Чаму проста не сысці зараз? 7 дзён дадуць вам досыць часу, каб вырашыць, ці хочаце вы мяне пакараць смерцю або не, спакойна сказаў Солмер. Я не магу гэтага зрабіць, сказала я. Ты веў сябе бездакорна. Нават ты, каго ты заваяваў, прызнаеш, што ты ставіўся да іх выключна справядліва. І паколькі ў цябе не было іншага выбару, акрамя як выконваць загады свайго гаспадара, то як я магу абвінавачваць цябе? Некаторыя палічылі б, што я вінаваты, напрыклад, ваш ваенны дарадца. Ён не каралева. У сукенцу ён выглядаў высмешна, сказаў Солмер. Я не стрымалася. Мой шчыры смех разнёсся па турме, калі вобраз тарджы ў сукенцы і тыяры напоўніў мой розум. Ну, каралева Эмілія, калі вы не збіраецеся мяне забіваць, не сароміцеся, заходзіце любы час. У вас ёсць 7 дзён, а потым я павінен вярнуцца, каб прыняць пакаранне ад майго гаспадара. Я кіўнула, разумеючы, што буду наведваць яго кожны дзень, магчыма, і есці разам з ім. Я, напэўна, магла б прыдумаць нейкі магічны спосаб утрымаць яго тут, у маёй турме. Але гэта было не ў маім стылі. Мы, джины, вымушаны трымаць сваё слова. Не толькі пачуццё гонору звязвае нас з нашым гаспадаром, але часткова і магія, якая нас стварыла. Даўным-даўно, яшчэ да таго, як людзі хадзілі па зямлі, мы былі слугамі багоў. Мы жылі, каб служыць, але мы заўсёды зайздросцілі свабодзе волі чалавека. Знайсці пахаванне чорных цмокаў і знішчыць бірузовага гульца. Зараз гуляем за Солмера. Дарогі не аднурым. Ну, дык гэта ж мой пераклад, ну і ён яшчэ ў распрацоўцы. Ну, ранні доступ можна ў ТГ сцягнуць. Ну, як ранні доступ? Раннюю версію, вось. Дакладней. Там у замацаваных паведамленнях праз інсталер просто наліцца там. На гульню без праблем стане. Тому так. Ну, там перакладзены толькі 6 асноўных кампаній. Наступныя пакуль перакладаюцца патрошачкі, плюс зараз вось яшчэ гульнявыя тэсты, бо я тут падчас праходжання штось знаходжу выпраўляю. Рэдактар мой перакладзены, трошачку агучкі, ну, вядома, акрамя жаночых галасоў і застаўкі агучу. В рапер. Ну, красей так. І там в рапер убудаваны яшчэ, дарэчы. Ну, это херня, якая расцягвае да сучасных раздзяляльнасцяў гульня. Ну, агучка, пераклад. Ну, мне вось толькі з шрутамі дапамаглі ў сутнасці. Я ще снайпер порадзіў хлопца, параіў.
украінца, там у яго там была спецыяльная аплікацыя, якую ён напісаў, каб перакампіляваць тыя шрыфты, бо яны там праз хекс у выніку рабіліся, наколькі я зразумеў. Там мне просто трэба было ўжо ў відарысах там щось падправіць, і ён перапакаваў гэта ўсё. Зараз фокус поляжу, що там. Там меня не прогружаю. Покуль что. Ну и хавай, тут трэба глядзець. Ну, скажем так, у мяне ідзе камбінацыя. Усё адно у мяне ўвесь тэкст праганяецца потым уручную. То бок я праганяю там... Раней праганяў праз Google, праз DeepSeek, браў два тэксты, там у выніку спалучаў, правіў, прыводзіў да гэтага самага адэкватнага выгляду. Ну, карацей, там збольшага перапісвалася ўсё. Нават не збольшага ўсё. Просто щось мог упусціць. Ось, а зараз ужо, паглядзеўшы ў DeepL з'явілася беларуская мова, то бок я ўжо на DeepL больш пакладаюся. Ну, ўсё равно, ўсё адно. Всё ідзе пад рэдактурам разом. Ну, пасля чацвёртых я не тое, каб да трэціх. Там мяне цікавасць нейкая была. Тым больш хота, яна ж больш ж мультиплеерная. Ну, то бок, PvP арыентаваная. Просто па ўзмаўчанні. Трэба будзе магільчыка агітаваць. Я некалькі разоў абышоў, ну там нібы ж ёсць кампаніі нават у той хоце, но нібы яны больш для галкі зробленыя. І на хвіліначку кажуць, що ж таки, то балацяная распрацоўка гэтая охота нейкая. Так, я некалькі разоў абышоў замак майго гаспадара, каб набрацца смеласці і прызнаць сваю няўдачу. Я рэдка падводзіў яго на працягу стагоддзяў і ніколі не рабіў такіх вялікіх памылак. Зрабіўшы глыбокі ўдых, я праляцеў праз акно ў галоўную залю. Ну, дарэчы, залю не прапусціла, падаецца, там праверка правапісу. Зала майго гаспадара і ўбачыў, як ён звяртаецца да групы рабочых. А я зараз праверу, пагляджу. Так, блядь, не туды націснуў. А не. А чаму тады? А чаму тады я тут из залу пакінуў? Добра, сцэнар 3. Уласцівасці мапы, стартинг тэкст. Галоўную залю. Моего гаспадара, так. Есть. Дзе там? У галоўнай зале майго гаспадара і ўбачыў, як ён звяртаецца да групы рабочых.
Разбурыце падлогу, увесь пакой у поўным беспарадку, закрычаў Магнус. Ён паказаў на ўпрыгожанай калоны і сказаў: дыяметр гэтай калоны на паўцалі менш за астатнія, а падлога нахілена 2 градусы вышэй з паўднёвага баку пакоя. Гэты замак можа быць пабудаваны на ўзгорку, але гэта не апраўданне таго, каб мая тронная заля... Да што ж такое, зала? Як я гэта прамахаў? Была нахілена ось такім чынам, лепей напішу. Ніводнае чалавечае вока не было такім пільным. Дарэчы, і джыны таксама. Яшчэ адна падказка пра дзіўнае паходжанне майго гаспадара. Пакуль Гэвін Магнус праводзіў рабочых з пакоя, я заўважыў шыракаплечага дворфа з вогненна-рудымі валасамі, які стаяў у цені з упрыгожаным тронам майго гаспадара. Ён быў новенькім. Блин, новеньким? Ай, новеньким чи новеньким? Уже дурить. Не, новеньким. Ён быў новенькім. Ён не быў падобны на іншых дворфаў, якія пакляліся на вернасць майму гаспадару, але пры гэтым паводзіў сябе так, быццам яму належала гэтае месца. Мой гаспадар хутка вярнуўся і сеў на свой трон, гатовы прыняць мяне. Я не звярнуў увагі на дворфа, які стаяў за ім. «Вітаю, гаспадар», — сказаў я з глыбокім паклонам. «Павінен сказаць, Солмер, я ніколі не верыў, што ты падвядзеш мяне. Ты заўсёды так добра кіраваў маімі войскамі ў мінулым», — сказаў Магнус. Ён, безумоўна, меў рацыю. Як Эмілія і войскі перамаглі мяне. Ці я быў да іх мяккім, таму што люблю іх каралеву? Ці хацеў я прайграць? Хацелось быць упэўненым, што мая параза была выклікана няўдачай, не маёй уласнай няздольнасцю. Думаю, я недацаніў яе, гаспадар. Ну, у мяне няма часу пра гэта турбавацца. Я павінен стварыць новае войска. На шчасце, я прадугледзеў нават гэтую абсурдную магчымасць. Пакуль я займаюся тутэйшымі справамі, у мяне ёсць для цябе яшчэ адно заданне. Такое, якое трэба выканаць. Як ты думаеш, ты здольны выканаць яго? — сказаў Гэвін Магнус. Я ўздрыгнуўся. Спатрэбіцца час, каб вернуць яго давер. Так, гаспадар. Хутка наступіць зіма, я апыніўся тут, у гэтай глухой краіне з маленькім горадам і яшчэ меншай арміяй у маім распараджэнні. Мая місія абсурдная. Так. Ён насамрэч хоча, каб я знайшоў месца, дзе чорныя цмокі хаваюць сваіх памерлых, каб ён мог выкарыстаць іх косці для стварэння новай істоты пад назвай Голем Цмок. Нават я, які жыве 1000 гадоў, не чуў пра такую пытальнікі. Зараз праскоквалі чамусь іншым часам. Так, як гэтая падзея называецца Starting Event 2. Дзе нам? Так. Такую пачвару. І адкуль у яго такая ідэя? Магчыма, ад таго рудавалосага дворфа?
Ой, зараз підійду. Бать.
Все, на месте. Вибачаюсь. Зараз гульню выведу. Так, давайте протягивать. Так. Університет видаваць, напевно, треба. Колькі самоцветы. Ну ладно, выдаем. Ну, джины по значению или мало. Ілюзія, магічний кулак, божух, на який он бескорыстный. Стрелять не можу. Ну, зараз тільки джини будуть фресовать. 7 скелетов, по 7 скелетов буду забирать. О, у яго быў па ўзначэнні бою, это добра. Так, навыки магии парадку и боя наибольш верагодны. А, ну я тоже зачитывал у нас такого ж кляша Емеля. Мінотаври група. А яны може зараз і нападуть самі. Не нападуть. Причем там самосветная копальня, а яна нам потрібна. Угу. Ну, будем магии раздушить. Шесть робить. Ножину варто, конечно, поболее разбирать трошечки. Мой Солмер покуль смог шибибал. Вчора увечары я сам заняўся выведкай, летаючы па сельскай мясцовасці ў выглядзе папугая, і выявіў, што тут пасяліліся нейкія непрыемныя бежанцы з старога свету. І чамусьці яны ўсе ведалі пра маю прысутнасць. Усе ведалі. Я бачыў, як яны рыхтуюцца да вайны, узводзяць свае ўмацаванні. Мой гаспадар выпрабоўвае мяне, інакш бы ён дазволіў мне прывесці моцнае войска. Гамін Магнус верыць у падрыхтоўку, і калі б гэтае заданне было б такім важным, як ён казаў, то ён бы пераканаўся, што ў мяне ёсць неабходныя рэсурсы. Там такім чынам гэта выпрабаванне. Толькі на гэты раз няўдача хутчэй за ўсё будзе каштаваць мне жыцця. Дарэчы, паўрослікаў можна ўзяць. А ў яго сапраўды ніхера няма. Фабрика голема.
А рудні нема? Так, університет. А, вон там. Ну, ходім забирать. Чекай. А, я не нанял полурослика. О, других герояў. Вось другі герой лампавы. Вось чаго не хапае вельмі другім героям? Гэта каб там у кампаніі героі пераносіліся паміж сцэнарамі. Там ж такого няма. Каб адчувалася нейкае развіццё, бо там у сутнасці тады тая кампанія гэта проста набор сцэнараў. Ну, яны такія больш лампавыя за графіку, але чацвёрты, ну, яны таксама цудоўныя. Ну, для мяне чацвёртая лепшую серыю ўсё адно. Все ж таки, ну тут больш РПГ складавая на самой справе, цераз гэта можа неяк так у мяне працуе музыка цудоўная. Графічна таксама, ну, конечно, зноў ж таки, не настолькі лампава, як у другіх. Ну, неяк так трошку больш казачна, чым трэці. Трэці я не ведаю, ну, щось ні туды, ні сюды. Не хейчу трэці, все ж таки это гульня культавая, але, но я уже я не падтрымліваю той умоўны хайп ці щось такое. Так, я стараўся добрасумлена выконваць сваю місію, але апошнім часам мяне турбуюць зменлівыя і апантаныя паводзіны майго гаспадара. Я павінен даведацца пра гэтых големаў-цмокаў і чаму мой гаспадар хоча іх стварыць. Але што яшчэ важней, мне трэба раскрыць асобу таго дзіўнага рудавалосага дворфа, які заваяваў яго ўвагу. Я ўжо ведаю, хто мог бы мне дапамагчы. Другія вось вельмі так смачненько выглядаюць. Можа, як-небудзь достанемся да іх. А зараз жа ж кажу, гэта яшчэ з-за таго, што трэба тэставаць пераклад. Я за пераклад-то ўзяўся менавіта з-за таго, што улюбленая частка. І проста тое, як іх усе ігнаруюць, ніхто б усё адно не ўзяўся. За чацвёртых. Взял справу ў свае лапы. А другія, дарэчы, ўжо ж перакладзены. Рэзервацыя ж пераклада цалкам. Ну, нібыта па цалкам. Ну, вось. І все красткі па-беларуску можна выбраць. Ну, может, достанемся неўзабаве. Ну, просто напишу у нас там пераклад. Щось я не хочу уже Pacific Drive нават допроходзіць, але ну трэба, раз уже ўзяўся. Ну, разберемся. Так, пужах, мне яшчэ замова Нікамэла другая. А я Нікамэлу так і напісаў, што мы фрэнбоў прайшлі, якія там стрымы я хацеў. О. Поглядим, короче. Згуляць то згуляем, просто невядома калі. Короче. Ну-ка.
Танжера. Угу. Вось адзінае, што я б, можа, пагуляў бы іх в раздзяляльнасці бліжэй да арыгінальнай. Неяк яно не настолькі лампава выглядае, так расцягнута. Читальня клерыка. Так, трэба да рудні дастацца, пакуль руда не скончылася. Сёння ў мясцовай карчме я сустрэў хударлявага паўросліка, ад якога пахла дражджамі і мукой. У гэтым маленькім чалавечку не было нічога асаблівага. Насамрэч, ён быў зусім непрыкметны, але я ведаў, што ён адзін з найлепшых шпіёнаў у краіне. Таксама хадзілі чуткі, што ён выдатны пекар. Мяркую па твайму выгляду, Эдвіл, што ты згодны мне дапамагчы? Шпіёне за беспяротным карлём гэта не смешна, нервова сказаў Эдвіл. Ты ж джин, хіба ты не можаш зрабіць гэта сам? У майго гаспадара ёсць розныя магічныя аховы вакол яго замка. Аб некаторых сродках аховы я нават і не ведаю. Мне патрэбны хтосьці, хто можа гэта зрабіць без выкарыстання магіі. Ты можаш? Для цябе, Солмер, так. Што ты хочаш даведацца? Так... Ну, конечно, ну кого ж будуць яшчэ грызці, як не паўросліка. Ну, самой справе, конечно, мне бы змясціць назад трошки адсунуць. Базовая стрельба, берем. Так, заданне. Да, блядь, як? Каток, ну ёб твою налево. Ну, сэнс, ну, хаціна ж заданне. Праёб. Яно ўсё не перакладзенае. Твою маці. Прабачся. Пайшоў управляць памылку. Что такое слинг? Проигранная военная праща. Найс, дякую. Я зрозумів. Warslink. Так, а як яно? Чекай, потребування квеста. Бойовая праща, ага. Это не назва месца у нас в сутности, а сутность задания. Так.
принесите. Так, боевую пращу. Кабинете. На что? Золотые латы. Так, I truly believe I will miss place. Ой, бляха, зараз. Так, ну пакуль выглядае няблага нават праз Google. Так, як яно яшчэ раз завецца? Скрыпт пры выкананні, залатыя латы, ну так. Я сапраўды лічу, што загубіў уласную галаву, калі б яна была не прымацаваная, калі б яна не была прымацаваная да маёй шыі. Здаецца, я згубіў нешта вельмі дарагое мне. Калі вы знойдзеце маю баявую прашу, я дам вам свае залатыя латы за вашу працу. Так, гэта уступ пакуль што. Паведамленне з прапановай. Так, пустое паведамленне. Запропановать. Ладно, проверку правопису лучше долбуйся. А я ось так зроблю. Каб вам не сумно было. Щось не подумал. Угу. Так, паведамленне з прапановай. Так, яшчэ гэты тэкст рэч не прагнаў праз правопіс. Ну, блядь. Кадыроўка. Да что ж такое? Ой, курва. Да не был все добро, ладно. Так, пустое при выканании. Так. Вышли яе. Где она была?
О, так, менавіта там я бачу яе у апошні раз. Так, ось я... Дурная. Так, вось вам тыя латы, як я вам і абяцаў. Так, вы готовы обменяться? Так, вы знайшлі яе. Дзе яна была? О, так, там я і бачу яе апошні раз. Вось дурныя. Вось вам залатыя латы, як я вам і абяцаў. Вы готовы обменяться? Так, паведамленне пра прагрэсе яшчэ. Так, мне вельмі шкада, я просто не памятаю, дзе я быў, калі згубіў сваю баявую прэшчу. На жаль, вам давядзецца пашукаць. Шукаць яе. Мой артефакт, так, пустое, да. При выкананні асноўнае. Ну і всё. Окей. Ё-моё, вось добра, што я ўсё ж таки перапраходжу. Ну, правяраю ўжо на жывое. А не вось так вось гэта ўсё. Так, баявая прашчынка же. Ой, а я хоць мапы захаваў? Захаваў. Блять, я уже заблытаўся Акенс. Mighty Nine лепшы за Vox машына. Махін кіруе мае зашмат магічных скілаў. Больш праблем вырашаюць хутка і лёгка з дапамогай магіі. А ў Майце все более жыццёва. Mighty Nine. Я ўвогуле не ўяўляю, аб чым ідзе мова. Так, караван карацей я не будую, цяпер просто накапляем золото і будуем алтар ожидання. Чорні цмоки трохи. Не-не-не. Два мультсеріали фэнтэзі, агучаныя беларускай мовай, Vox Machina і Mighty Nine. Жа ўсе беларускай мовай супольнуць. Ну, я не тое, каб шмат мультикаў глядзеў.
Для мяне добрыя мульцікі гэта якая-нибудь чарнуха на кшталт, ну як чарнухі, з чорным гумарам, карацей. Паўднёвы парк, Брыклберы, падобнага кшталту, Рик і Морці. Вячеславе канчуеш з цукерачкамі? Рукі. Чарнуха для дарослых, ну. І з чорным гумарам. А, чакай, вось гэта моя вокс-машына і Mighty Nine? А я пишу, що чомусь. А ну. Где там, на Анібелі? Калі гэта анімэ, тады вядома, чаму я не чуў. Дякую за пейлочку, Янаш. Мяу. Не аніме, но... Так, Анібел. У США, ага. Ну, нават калі знята ў США ўсё адно малюкае анімэ, для мяне... Так, легенда про вокс-машына... А, ну гэта... Нібы не серыялы, ці серыялы. Чамусьці яно так раздзелена, ці што? Як яно гэта працуе? А, ўсё ж серыял, так, ўсё бачу. А я на Анібелі знайшоў. Ага. На Твічу не паглядзіш. Амазон. Ось, пляцоўка Амазона не дазваляе глядзець тое, што іхняй студыі зробленыя. А можа неяк павялічыць-то, но... Щось здалёк выглядае трошечку падобным на анімэ. Ну, бля, для мяне гэта малюкае анімэ, просто літаральна. Тое, што яно ў іншай краіне намаляванае, гэта мне нічога не змяняе. Яны моцна адрозніваюцца ад аніме па духу. Да, для мяне... Ну, бачыш, табе трэба досвед быў. Мне... Я такого досведу не маю. І не то, як памкнуўся. Ну, ўсё ж такі ж не дарэмна ў мяне аніме, толькі за донейшны. Так, а што там другое было? Mighty Nine. Я так разумею, яно падобнага кшталту. Ну так, ужо бачна. Ага. Ну, трошечку просто больш каляровыя, але твары такія ж самыя. Вось гэты вочы на палову твары, падбароддзе нейкае дзіўнае. Ой. Хіба што трошечкі больш амерыканізаванае, і ўсё. Ну, з мяне, канешне, то яшчэ анімешнік, каб падобныя суджанні выказваць. Ну, ўсё адно. Ну, можа, для мяне гэта ўсё адно анімэ. Так, на кожны гісторыі... А, гэта проста я шкілет падабраў. Там нема асобнага некага радку пад артефакт. Так, магі жывуць і вучацца ў гэтай слоновай вежы. Не, у нас жа ж яшчэ это трошечкі дзяўбень. Солмер. Тое. Зусім трошечкі... Ці рызыкнуць. Всё ж таки там напад. Бля. 13 качэўнікаў. Не, гэта добра. Нават намагацца не буду. Трошечку подназапасим войскам.
Неўзабаве пасля пачатку другой варты я выслізнуў з лагера ў аблічча папугаі, з дапамогай магіі прыляцеў у маленькую вёску за некалькі міль ад майго замка майго гаспадара. Там я прыняў сваю сапраўдную форму і чакаў прыбыцця майго шпіёна паўросліка Эдвіла. Тым часам я стараўся ігнараваць свер па патыліцы. Нешта было не так, альбо нешта жудаснае павінна было здарыцца. Альбо нешта жудаснае павінна было здарыцца. Мая шыя так свярбела толькі тады, калі струны лёсу пачыналі злучацца ў нейкай грандыёзнай падзеі. Апошні раз я адчуваў сябе так, калі прыйшла расплата і свет быў знішчаны. Эдвіл прыбыў позна, але мне было надта цікава тое, што ён мог распавесці, каб засмучацца за яго спазнення. Я мала чуў пра голема ўцмокаў, сказаў Эдвіл, але я трохі даведаўся пра таго дворфа, які трымаўся каля каралеўскага трона. Гэта вельмі сварлівы хлопец з непрыстойнымі манерамі. Іншым дворфам ён нават не падабаецца, і я даведуся чаму. Дай мне здагадацца, ён зусім іншы тып дворфаў, сказаў я. Добрая здагадка. Яго называюць чырвоным дворфам. Яго народ скрытная група, якая жыве глыбей пад зямлёй, чым усе астатнія дворфы. Яны ніколі ні з кім не заключаюць саюзаў надоўга. Вось чаму ім ніхто не давярае, растлумачыў Эдвіл. Як яго завуць? Чаму ён тут? Коэлакс. Ён тут як пасланец, бо кароль Магнус заключыў саюз з чырвонымі дворфамі. А я, дарэчы, так і не дастаўся да прагляду. А яны ўжо цалкам выклалі? Яны спачатку ганялі паказы прыватныя. То бок там уже агульным доступу. Я зараз хауса просто гляджу пасля стрыму і ўсё. Адзінае, што я гляджу. Што асноўна атрымліваецца так, што пастрымеў, пайшоў пажэрці штось паглядзець, паспаў, прачнуўся, можа штось яшчэ паглядзеў і далей стрыміць. Толькі... братэрства. Разумеў. Дзве вежы. Ну тады, можа, варта дачакацца на самой справе. А на тое меркаванне як? Неяк у хлопцаў атрымалася завучкай. Так, золотая капальня, божух нам. Неяк нікуды не пасунешся. Ой, чакай. Там алтар жадання трэба захапіць. Знаете, размыться на гэтых же ОЖК. Я все забываюсь паўрослікаў адсунуць. Яшчэ на дворфу размыцця. Агучна феноменальна круто. Я не поверу больше в беларускую вуглях, хтось можа так зрабіць. Ого. Ну гэта файна. Я спадзяюся, не дубляж. Я вельмі хейчу дубляж. Ён, канешне, патрабуе значна больш працы, чым проста закадравая агучка. Але... Що не люблю дубляж. Гениальный дубляж. Не, ну цудоўна, что, конечно, такое працу правілі. Ну, блядь, дубляж. Ну, гэта яшчэ такая накладзеная траўма ў мяне цераз тое, што ну, раней дубляжы былі дзяўбнутыя на пагучнасці. Галасы лічутныя, а потым які-небудзь там гук у фільме адбываецца, і ты ўсё, ты глохнеш там на ўвесь прагляд кіно. І вынікі тых галасоў нават і не чуеш. Зараз ўжо, можа, не так, канешне, гэта крытычна, не так часта сустракаецца. Але мне падабалася чуць галасы арыгіналу на фоне. Падабаецца.
Кристина Дробыш. Ага. Ой. Владик, вітанушки, дзякую вялізкі за рэйд, вітанушки рэйдерам. Так, у нас атрымліваецца папаўненне сярод беларускіх стрымераў. Я вось быў пабачыў у нарэзцы, што выкладаў Усяслаў. Яшчэ незнаёмых стрымера. Халера, я ўсё забываюся на Машніцкага падфаловіцца. Што ж такое? Вось трэба зараз гэта зрабіць. Вітанкі. Дякую вялікі за рэйд. Так, ну я бачу, доту гуляліся. Як пагулялі, як каткі. Вітанушкі Івуне. Халяў. Рады бачыць. Дзякую за фолоу, дарэчы. Запрашаем. А што за гукі? Гэта праграецца там. Ой, дзякую за біцік, Владик. Дзякую за падтрымку. Ну. Так. Ну, гэта, вядома, фолоу. Гэта, вядома, дадаем у спіс падшаўцік зараз. Дзе там? А можна мне спасылачку на Машнінскага яшчэ? Зараз все збіраўся, забываўся. Так, стрімер-бот. Лидер. Додать. Заховать. Так там мы слухали релік зараз трек з нового альбому. Ой, цудоўна. Ну так, каточак, звычайна, самы позні. І той апошнім часам, можа, і раней заходзіць, не турнеў. Хітае ва ўсе бакі. Ну, ось, мы тут гуляем чацвёртых герояў. Тут рэдактуру праводжу падчас справы, бо трэба далей пераклад рабіць. Ось. Так, а ўжо 100 фаловераў я бачу. А як так непрыкметненько там стрыміце так? Нават і не бачыў, нават і не ведаў. Ай-яй-яй. Ось такое. Часам тут гуляем. Размаўляем, слухаем беларускую музычку. Русский поп-роцк. Як оператора-постановщика. Ух ты. Монтує відео. Рулю ефір писання. Добре. Так. Ладно, попробую так Машнинского знайти. Холера, а як я знайду? Не знайду. Да ё-моё. Дайте мне посылочку на Машнинского. Ось. Що яшчэ у вас цікавага? Так, працэс стварэння голема даволі просты. Майстры големаў не хацелі, каб вы думалі, зноў вымкнула. Спачуваю. Ну, що поробиш? На жаль. Так, майстры големаў не хацелі, каб вы думалі, каб вы так думалі, але зачараванне нежывога прадмета дастатковай колькасці магіі, каб ён рухаўся і выконваў простыя каманды, гэта старажытнае мастацтва. Вядома, што нават некаторыя немагічныя істоты стваралі големаў. Але голем-цмок ўсё яшчэ застаецца загадкай. Наколькі я ведаю, ніхто раней яго не ствараў іх. Так, зараз пайшоў управляць. Так, а гэта які дзень? Другі тыдзень, чацвёрты дзень. 14-18? Не зразумеў. Не, гэта 11. Што? Другі тыдзень, пачатак, божухна. Так, дзе там?
Ніхто раней не ствараў іх. Бля. Ніхто іх раней не ствараў. Так, нет, а где там? Навошта выкарыстоўваць столькі металу для пабудовы голема памерам з якога дракона? Ну, ў сэнсе. Ну, алё, ну, каток, ну як? Памерам смока, калі можна зрабіць 20 звычайных големаў. Гэта не эканамічна. Такім чынам, нешта ў големы смоку павінна рабіць яго... Павінна быць. Ці не? Нешта ў големы смоку, у голему... Ладно, пайшоў. Големы чамусьці. Мусіць быць... Не. Таким чынам, нешта ў големы смоку робіць яго значна мацнейшым. Чаму тут павінна тады ўзялося? За 20 залатых големаў, але што? Всё, выправіў, захаваў. Так, працягваем. Бярэ пад кантроль алтар джинаў. Ха-ха-ха-ха. Понеслася, моих раздушить пайшлі. Джинаў, дупам. Ты хопить, не. Да ну нахер. Треба прикрыть джинаў гэтымі самымі дворфамі. Якога ляда? Да не страляйте першымі, пачвары. Ох ты ж божухна. Зразумеў. У нас адначасова здесь его снайпером выключили, ляжа. Спачуваю. Ну, може поспишь уночі. Мя. Як там. Ага, ось так яны жбурляць свае заклёны не хочуць. Ага, але тым не больш яны перакрылі... Трасса. Поле зоры маім джинам, каб яны не маглі заклёнамі карыстацца. Песнь мира. До 6 ранку. А я бачу, ты там скидала расклад, дупу, конечно. Ну, як і увесь апошні час. Калі у тебе апошні раз адекватны графік быў? Не разумею. Стрял? Ну, ось. Гэта продумано. Гэта добра. Так, я припущу дзень, каб золото подназапасілася. І ўсё адно мне не хапае выкупіць шынаў, якія тут ёсць. Нормально, десь месяца 4 тому. Калі яшчэ не было адключэння, атрымліваецца. Вось як адключэнне пайшлі, дык святла я не маў. Не, ну трошечку ж было у снежні неба. Мы ж неяк гулялі ў самадейку.
Але ўсё адно баўніна, канечне. Усё ябанае балота. Разбіваючы кайданы снег, я ўпершыню шоў. Ну, хутчэй за ўсё не з таго, што я думаю, ж. Так, гэта чацвёртыя героя. Яны самыя. Якія лічу найлепшай гульнёй серыі. На жаль, цікава. Проста іх не зразумелі. На жаль. Один помилковий день наважає за графіку. Так я ще не дивився. Ага. Ну, я так докладно не глядів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Зараз. По 18. Если можно 4 години. Години кожен день ще надо. Найгірше на 34. Угу. Вимикають, блін. Трапності на кла. А что такое? А, блять, кочевники. Я их уже просто гляжу на их не бачу. Куда так болюче? Експертний бой, добре. А, вже не виключають? О, це добре. Але це новина. А і шкілет знізав того, як виглядає. Сьогодні прийшов ліст ад аднаго з чарадзеяў, якія жывуць у гэтай мясцовасці. Шаноўны Солмер з Брыкады. Імя Солмера амаль настолькі ж вядомае, як і імя вашага гаспадара караля Гевіна Магнуса. Я не хачу выпрабоўваць свае магічныя здольнасці супраць вашых, тым больш не супраць такіх, як ваш гаспадар. Але я таксама не хачу аддаваць аніводнага акра зямлі, якая за правамі належыць мне.
Гэта важна для мяне і для чорных смокаў. Такім чынам я прапаную здзелку. Звярніце свой позірк на іншыя рэгіёны і забудзьце пра пахаванне чорных смокаў. Калі вы зробіце гэта, я кажу вам поўную падтрымку ў вашай барацьбе супраць гэтага маладога каралеўства, Вялікая Аркана. Так, я ведаю пра вашу няўдачу. З дапамогай маіх чорных смокаў я магу гарантаваць вам вашу перамогу. У якасці прапановы сяброўства я таксама гатовы даць вам 10 000 золата. Калі ласка, перадайце гэтую прапанову свайму гаспадару. Я спадзяюся, што гэта будзе пачаткам выгадных стасункаў для нас абодвух. Лорд Блод. Хоць я ўжо і ведаў адказ, але я склаў ліст і на чароўным ветрыку адправіў яго ў рукі гаспадара. Магнус, вядома, адмовіцца. Кожны раз, калі ён бярэцца за пэўную задачу, ён ніколі ад яе не адступае. Гэта ягоны шлях. На шчасце, да таго часу, калі лорд Блод зразумее, што яго хабар праваліўся, я буду гатов застрэцца з ім у бітве. Так, шкілеці гаманец золата. Я ў папярэдні раз не забраў. Так, ну паспрабую забраць шахта. Капальня. Это тигра. Ага, эльфа. О, кого тут вынішаць у першую чаргу? Тут тыгру хутчэй трэба. Ого. Гіршая графіка. Гному жерля. Блядь, не едите джина у меня, ну. Мяне тут зараз і пахаваюць. Так, броница. Бля. А можа і не пахаваюць. Цыну зноў падзгубіў шмат. Боже, там ж яшчэ не жыве. Новы пазуры. Дарэчы, у нас таксама ёсць слова пазуры, я паглядзеў па славоніку, не толькі капцюры. Ну, капцюры, яно па змушанні было неяк дажывёў. Нібыта. Нібыта бы. Не абавязкова. Ну, капцюры таксама. Іншого, фукся. Так, вось. Ну так, є такое. Ань, баявая прашчына рэч. Блядь, ты ў сэнсе ты не можаш прайсці? Оркі шмат. Так, давай ты будешь Джина оборонять. Так, не, ну скарбніцу зараз будаваць яхавая. А колькі золота? 82 000. Такі дробны шрыфт, жах. Так, прабачце, я яшчэ дайду пакуль што.
Так, все, я на месте. Протягиваем. Что у меня? Засталось некалькі джинов. В ресурсах не вельмі, конечно, справа. А, не, чакай. Скарбніцы зараз. Я ж маю теперь золотую копальню. Давайте той квестик виконаем. Выедаем то, что тут у нас осталось. Ну, больше-меньше спиртная стрельба сюда. Б проще. Атака в дальнем бою на 10. Так, Оракул. 1.6. О, тут яшчэ замок. Так, а вось гэта паскудства. Та ты ж... Нават атруты не наклада. Я ў шоках. Так, ну тут трэба ілюзій ствараць, бо големы трошку 75% майгі блакуюць. Бля... Зараз солмеры заб'юць. Адыходзь. Так, і Джина можа варта ўляцець. Ты куды? Сука. Минус 1 джен. Блять, падла ты тхнючая. Да у сенсе за один удар по джину. Мастерская сторона сюда. Джин-тоник, ну. Усё так. Ці не чакае зараз. Ілюзіі будзем дасылаць. Лепей. Накруцім големаў дадатковых. Солмер няхай тут стаіць. Можно грукать у двери, у мана скончилась. ТВ. Вы захопили Террера. Так, ух ты, что нават ратуша не адбудаваная. Але універсітэт, ну-кась. Магія смерці, магія жыцця. Мяу. Можа варта і набыць. Ну, бля, трэба вывучаць гэта ўсё. Там не купа золата патрэбная. Ну, скіпаем хады, що я можу сказаць. Пакуль не вывучым усё карыснае.
Так, а цяпер... Не хочу я зараз на эльфаў залятаць. Трэба гэта самае. Войскі нейкія ўзяць. Ось. Так, бярем яшчэ тут. А, яшчэ 2 з'явілася джины. 15. Тут яшчэ 5 можна наняць. Зараз продадзім трошечку руды. О, 24 джины. Добра. Ой, блядь! Треба. Ось застаўся ў радыус дзеяння тых джинаў, як я там вароніць праход. Ну ладно, давай выведаем тут усё. Не, ну чорных смокаў забіваць я не здал, ладно. Пакуль што. Блять, зараз эльфа нападуть. Не могут. Каб захапіць замок, патрэбны героі. Ну, даем доглядаць. Ого, 24 жадне створення эльфа. Так, замок, значить, фабрику голему. Рето ж трохи зачекає навіть. Зараз ліпий алтар збуде першу чергу накоплялися джини. Так, і ж за врушняк був зараз. Ага, синій приперся. Херово.
Боб, а ти завтра ж прийдеш на стрим? Може так само ігрою погуляти все ж таки. Замова як ніяк. Ну завтра, сьогодні. Може ж сьогодні. Везде пизли давать. Ага, ну так, может и такое быть. Легко. Що, даємо преш, отрымливается. Оборона 25, зато... Треба і там скарбніше бахнуть. Ось так лепее, как не прострелили моих джинов. 33 джина. А у їх так само ти. Йома. О-о-о. Да. До побачення. Ну, доведется войски, как не запашивать, набивать. Хотелось бы далее просто выведывать. Давайте так тогда. Ага. Подробнились на 3 отряда. Бля. Здесь болюче. Ты ну сенсі. Ну, стрічини. О, пішов ілюзію створять, нічого себе. Да не, ну каток, ну ёб твою налево, ну что який раз так промахиваешься? Середних поблоковал мне на прострел. А, вот все, разобрались. На вот Джин не пошкодженная. Только Магнусу прилетела. Ой, Магнусу, божух, на Солмеру. А, это... Рубись, пофигу. Гвардмайстерская стрельба. Эмилия только-только ее взяла. А это наш ёб. Одразу схопил. Так ось. Ну все, можно выведать, что тут отбывается. Да
Добраніч, Юнаш. Рады быў пабачыць. Добрага адпачынку. Дзякуй за підцік, дзякуй за падтрымку. Да пабачэння. Мяу. Опа, так, не прям... А, нет, ну, короче... Смерть... Так. Ага. Ось так що встреча. Одразу затрути починає. Так, ну здалек паскудзіць может только герой его. Ну, вядома, яны паблакуюць прастрэл. Блять, накінуў атруту. Так каб ты апух. На джинаў больше ўсё шкада, калі атруту накідаць. Аднаго джина хутчэй за ўсё згубім. 5 здоровья засталося у джина. Сука. А може і не. Атака у ближнем бою на 10. Добро. Страйкер, другой уровень, рыцарь смерти. Так, кого до их надыслать? Давайте Сорбера. Бьют без отказу. До сотни Сорберов разогнали. Мы захопили Тасус. Давай магистрат будем. Куды, ну, блядь, ну дай... Ай, курва. Шо не дає? Да виїдеться ще. Ага, йолопов ніяких надіслав. Ну, треба нас доганяти. Я так розумію, все ж таки до замку ніякого свого пішов. Чекай, зеленый замок хаоса. Ніяких уцёкаў. Так, але ў нашага жэўжыка няма тэлепартацыі, яму давядзецца ісці самому туды прабівацца. Ага. Яшчэ ганяецца за ўсіма, там сіні дзесь бадзяецца ніжэй баў. Я атрымаў ліст ад Эдвіла і пагадзіўся сустрэцца з ім зноў.
Поздно увечері мы стояли разом на ўскрайку поля фермера, дзе ніхто не смог бы нас пазнаць, нават калі побачыў. Паўрослік растлумачыў, што тыдзень таму прыбылі 4 фургоны чырвоных дворфаў. Яны пачалі будаваць нешта, чаго я не магу зразумець. Што бы это ні было, яно вялікае. Маркі, що з цукерачкамі. Чаму яны прыйшлі? Каб пачаць будаваць гульму цмоку для яго каралеўскай вялікасці, як толькі ты вернешся. А Коэлакс вельмі жорстка трэніруе сваіх людзей, амаль не даючы ім адпачынку. А калі ў іх з'яўляецца вольны час, тыя чырвоныя дворфы становяцца шумнай зграяй. Кажу табе, ніхто не рады іх прысутнасці. Навошта ім косці чорнага цмоку, спытаў я. Гэта тое, што надае сілу гульмам цмокам. Яны драбняць косці і змешваюць іх з металам, з якога вырабляюць гэтых істот. Усё гэта гучыць для мяне даволі складана, і кожны раз, калі гэтыя чырвоныя дворфы размаўляюць адзін з адным, яны размаўляюць на нейкай мове, якую я не разумею. Думаю, гэта ўсё, што я магу атрымаць ад Коэлакса і іншых. Я паляпаў свайго маленькага шпіёна па плячы і усміхнуўся. Ты шмат зрабіў, дзякуй. А цяпер вяртайся на кухню і спадзявайся на лепшае. Да бля, ну мальчиш нас догнал. Вырашыў не ўцякаць. Але я побачыў, там плюс яшчэ пабег. Правы бок. Дзе ты, курва? А вось гэта сіні той якраз таки. Той самы, блядь, сцёк. Ну ладно. Знайсці пахаванне чорных смокаў і знішчыць бірузовага гульца. Што там у нас па вышках? Ага, у мяне большасць замкаў. Бірузовы гэта якраз смокі, а рэшта... Так, сіні амаль знішчаны. Мы можам спакойна тут бадзяцца з тым, што маем. Гулец сіні быў знішчаны. Зрос! Забіўся неяк. Тридцать сутка сопротивления магии. Плюс одну удачи. Добро. Так, что тут у нас благого? Даркшторм 5, Жилет 7, Збентеженість, ага. Бля-бля-бля. Да не раздушивайте, падлы. Джина у моих. Козлы. Ах вы шкурвы. Три джины згублял. А не якую ілюзію стараюсь. Ну хіба Мінотавру, ладно, пофігу, яка розниця. Все заклёны другого узроўня. Ну, такое себе. Гулец зялёны быў знішчаны. Пайшоў, называется, это самое. Рашыць. З правага боку дакладныя гарады, а вось па левым боку то пытанне.
Няма. Так, колькі мае караваны будуць ісці? Караваны. О, золото назапасілася добре, так. 47 тысяч ажно. Вау. А толькі станцыі караваны не збудаваныя. Ой, дурань. Халер ж не адбудоўваў. Вось камп'ютер заўсёды іх будуе, тыя станцыі каравана, што цікава. А, ладно. Прыбрыхаў, не збудаваў ён тут. Алтар. Колькі чакаць? 7 дзён. Ну, может, тады тут просто взять. Ой-ой-ой. Ты можешь панику. Шесть нах. Ну давай. Поднакопим, подназапасим. Прочитал текст, ладно, лихозем. Загулявся, тримається. Так, а щось я там ще хотів відбудовувати. Давайте цитаделя. Кормицю ще одну треба буде збудувати. Замок. Я не поглядел, якое обмежевание по ўзроўню. А ну-кась. 15. А ён якого? А, так ён хутка до обмежевания дойдзе. Так, там дворфы сядзяць, можна... Бляха, я забыўся будаваць далей. Воблачны палац. Тут замак будаваць. Ой, золото на вачах знікае зараз. Не дайшлі, бедолаги. Так, а что у меня так дзіўна рассташованы? Шалмер, ну и джин. Джины. Я ж по-іншаму их ставил. А як мне туды достаться?
Ну що, пройшли підмацування? Ага. Еще 31 джин. Цудовно. На одному з рівні з червоним. Хто б ён не був. Оранжевый зарождал уже и ходил. А, все, максимальный уровень. Так, как это ну что? Оранжевый трек. Вот тут у вас ворушня, хлопцы. Шин не утекая. Где она? Зелье. Бы с таким поспехом мог и объединять всех. Ну ладно. Просто собирал ресурс. Недовольно. Это не шлях до замку, не шлях. Бля. Где теперь да? Напевне. 15 обрав мага. Эти кочевника. Не чапать Джину. Блять. Забыл, что там иллюзия выбрана. Хер же. А ничего, зато никого не згубили. Можем тут забрать. Хоч літерально говно чомусь. І не броні лінійка. Ледяные демоны. Так, ну тут только иллюзия от Джина. Бо иммунитет для ледяной стрелы. И ледяных заклёнов. Джинов, 67 ледяных демонов створили.
Боже, я так не збудував облачний палац. Ну що ж за його? А где города? Куда эта стежка, я не разумею. А, заблоковал. Норм. Весь страх, який хотели накласть. Ну, уже здесь? Тут такая. Ну, рудняш тут, но... Але яшчэ дзесьці горад оранжевого есть. Два города павінны быць. Ага, вон. Хафер. Ух ты ж, ё-моё. 314 разбойников. Сука, утек. Ну и хер же, что я в войске поэкономил своє. А, лорд Блот, для якого лист был. Лошара. Без войска. Было цяжка ўзяць блота жывым. Гэты чалавек быў фанатычна адданы сваім смокам, таму ён біўся мацней, чым я чакаў, і адмовіўся ад усіх маіх спроб разабрацца з ім. Цяпер жа ён наогул адмовіўся размаўляць. Здавалася, што няма ніякага спосабу знайсці пахаванне, якое я шукаю, пакуль некалькі маіх выведнікаў не паведамілі, што бачылі чорных смокаў па ўсёй мясцовасці. Кожны з іх рухаўся ў адным кірунку, быццам збіраліся ў адным месцы. А чаму б і не? Цяпер, калі іх абаронцы пераможаны, ім давядзецца змагацца за сябе самім. Я здагадваюсь, што яны збіраюцца ў адзіным месцы, якое яны маглі знайсці інстынктыўна, на пахаванні чорных цмокаў. Таму я аддаў загад зноў ісці. Неўзабаве мы будзем там. А потым я зразумеў, што я збіраюся зрабіць. Няўжо дайшло да гэтага? Няўжо я апусціўся так нізка, што стаў звычайным прабудніком магіл? Калі не лічыць іх злую прыроду, чорныя цмокі відавочна паважаюць мёртвых. Ці правільна раблю, крадучы іх з косці з іхняга святога месца? Але ж які ў мяне быў выбар, я не магу зноў падвесці свайго гаспадара. Вы захапілі мітусняк. Мітусімся. Чырвонага дзесьці яшчэ атрад ён. Добра. Тактика нахер трэба. А шо оранжеве, я не разумею. У яго є горад. Але дзе? А, ну, напэўна, уцёкі былі да горада оранжевых. Стой, падла! Куды пабег? А шо вы-то у оранжевой войске без героя базируетесь?
Ось так нават. Адразу лапки склав. Ладно, захопляю город. Будем, напевно, скончити на сьогодні. Щось стомився, пробачте. Спанч Боб, коли ти тут така, ми можемо сьогодні працювати. Все ж таки, ти гуль не забою, просто ты будешь вольный, не будешь вольный, я не ведаю. Коли ти хочеш героя поглядеть. Ну, окрім суботи, напевно, да, вже треба буде в эту суботу у гусів собратися. А город где? Алло. Еще один город повинен быть. Вось там город. А тут уже ничего нема, тут только это... Жилище червоных смока. Ой, черных, бляха. Ну, здорово же, каток. Что ты летаешь тут? Сука! Зараз разбегутся, блять, по всему науколю. Яны нават не намагаюцца змагацца. Яны адразу уцякаюць. Да что я накладу? Ничего не накладу. Сиди впереди. Ну, иллюзию может точно накладу. Давай кошмарику. Главное, как там один есть зараз не пробел. Не выявилось так. Но тут я не проскочуся, побачу, то что ниже.
Ладно, пошли горы захоплять. О, иди. Боже, не знаю, тут некая. Кого-то не хапаем. Червоно все? Угу. Орлом. Да ёб твою, подставился ты так, но... Каток. Ладно, да уже не звук, не страшно. А мог бы и не убить. І що? Що мені зробити? Нічого я не зроблю. Херни наробил, конечно, для хозяина. Все, оранжевий знищено. Всіх активних я тут винищив. Наступний раз ми просто пробіжимося, все захопимо. Все пошманаємо. Я вибачте, я повинен почати. Щось підстамився. Спанч Боб, коли ти тут, а ми протягнемо тоді сьогодні, коли ти те саме. І ти вже пішов працювати кудись. І Спанч Боб. Мені би все равно що. Добренько. Ж не шукать. Ж не хочу уже засиживаться. Зараз поглядим на ПВП-стем. Давайте, может, до склепа давно не ходили, а... Будет рышно, коли там будут герои. Ага, и коли пишет браузер. Тихо, я не хочу тебя шум. Готов. Ой, Эмма. Это у склепа там такое. Так, ну там третій герой, мабуть. Не четверте. Але я бачу, що склепа у четверте гуляв. Трошечки. Они там проходились по всей серии. Кино это подшвары. Замка углядания, где он нам? Так. Добренько. Дякую ще раз велике. Спанч Боб за донейшн за замову. Обов'язково просто притягуємо.
Ну, тільки жадана, конечно, каб зразумець, каб пад твою прысутнасць гэта рабіць все ж таки. Калі яшчэ тут, так ну, хава, можа, не піша. Дякую усім, што былі. Дякую за рэйды, дзябічкі, Михайловым. Яшчэ раз вялікі дзякую Спанч Бобу. Ключ хоць каўбасы цяпер паясе. Сёння побачымся. Ось. Ну, напэўна, все ж таки верую, то і пойдзем. Всё. Всем добраніч, ціхай ночы, мяу-мяу.